Так, перезапустили сейчас, стрим перезапустили. Таму што яно захоўвае, Twitch не умее захоўваць нормально, не заўсёды нормально захоўвае стрымы потым. Это бяда у яго ёсць такая. Так. Вітаю, так. Давно не бачыліся. Так, гэта быў перазапуск стрыма. Тым, хто на запісу, не здзіўляйцеся. Зараз я яшчэ раз прабягуся, што ў нас, якія планы тым, хто будзе глядзець у запісу, хаця вы хутчэй за ўсё гэта можете пабачыць нават як адзін стрым. Халера яго ведае, як яна будзе адбівацца ў Твічы. Яно як нечакана можа быць. Вось, сэнс такі, мы сёння гуляем у транзістар, і гэта хутчэй за ўсё канцоўка. Ну, таму што я думаю, што нам 10 прыкладна 2 гадзінкі. Вось, нарэшtu мы у Divinity Original Sin 2 паглядзім іншыя канцоўкі, тому што мне нешта альбо забагавалі канцоўкі, альбо яны проста крыва зробленыя, альбо, ну, што, ў прынцыпе, адно і тое ж, але трошкі, ну, у сэнсе таго, што я нешта незвычайнае зрабіў для гульні, і яна не зразумела, якую канцоўку я ждаю. Альбо проста, ў прынцыпе, крывыя канцоўкі, яны не адпавядаюць і немагчыма атрымаць тое, што я жадаю. Ось, ну, карацей, паглядзім. На Lucky Tower Ultimate адпраўляецца 5000, дзякую вялікі. Глядзіце, па сутнасці, мы скончылі Divinity Original Sin 2, вось, прям поўнасцю. І ідэя ў тым, што зараз мы даскончым транзістар, вось, паглядзім канцоўкі, яшчэ ў Divinity, проста каб разабрацца з імі. Вось, але агульна мы, пачынаючы заўтра, ідзем па рулетках, і я даўно думаў, мне яшчэ пад пытаннем, але я думаю наконт пятніцы, пятнічны стрым пакідаць як топ-1, альбо на рулетку яго пераключыць. Вось, таму што план такі. Мы па рулетках вось гэтыя 1,5 тыдні правядзем, і потым будзе цэлы тыдзень толькі топ-1. Толькі топ-1 выключна. Ось, будзем карацей так сядзець. І, па сутнасці, вось увесь наш план, мы будзем 2 тыдні на спісе галасавання, а потым мы пачнем праходжанне паўнавартаснае кантрол, то бок кантрол будзем прям поўнасцю. Вось. Прям полностью пачатку до конца праходзіць я не, ну, я пачынаў кантрол, я частку прайшоў, я, можа быць, нават палову прайшоў, ну, такі салідны кавалак, але не прайшоў до конца, таму гэта будзе для мяне. Рыдкая раўнагача падабаецца, зразумеў. Ось, ну, яшчэ будзем заўтра вырашаць, ну, я не ведаю, караці, можа, варта сёння было бы вырашыць, што мы будзем рабіць, на пятніцу будзе ў нас захоўвацца топ-1, альбо не будзе. Просто мне прасцей пакінуць топ-1, таму што мне не патрэбна боты перарабляць, якія зараз у працэсе перапісвання. Мне будзе версія 3.0, у нас уже трэця поўнасцю. Выкінуты бот, трэці раз, карацей, я яго поўнасцю перарабляю. Вось, зараз просто уперся ў тое, што я не магу яго нармальна пашыраць без стварэння больш праблем, чым будзем рулетку ці верхушку зразаць, будзем і то і другое. Адзін тыдзень будзе парулецца, адзін тыдзень будзе па верхушцы. То бок, ну, будзе і то і другое. Ну, то бок, і то і другое зробім. Так, па транзістару у нас мы вярнуліся ў бар, па сутнасці, у якім мы былі раней. Вось. І будзем перарабляць, ну, карацей, мы спрабуем зараз вярнуцца. Оп. Так. Памятаю, кріпам гэтым дадалі нейкую функцыю. Давайте. Не, як вярнуцца назад? Undo. А яго ёсць? Tab, R, а вось R, вяртанне, хуткая кнопка. Вось, калі я перараблю, я перапісваю зараз бота, бот зараз, якім вы карыстаецеся, ён стары, ну, той, які у нас зараз, я зараз тапнуўся просто спецыяльна. Вось, каб мне бачна было чат лепей. Вось, бот пакуль стары, і таму што 10 толькі 70% яго перароблена на новы лад, і яшчэ не тэставаны ні галеры. Там яшчэ перарабляць, а потым тэставаць. Абсолютна канцэптуальна нова будзе, хаця я зараз спрабую просто захаваць яго функцыянал, каб ён застаўся працоўным просто хаця бы. Так, я дадам зараз bounce слэш. Баунс не стакуецца, добра. Крэш. Не дацягнецца жа, ён жа кароткі. Давайте зробім. Дацягнуўся, выглядзіце. Так, атака на мяне. Бум. Бум. І што гэта у нас? Маскаванне і спарк. Давай, спарк. Пум-пум.
и он помре просто от часу, правильно? Не помер. Удар. Удар. Выбух. Повинен бы забить его просто запасом. Чудово. Все, разобрался. Я не аднаўляў магію, не. Бот, пакуль усе змены ў боце будуць мінімальныя, я прям зведу да мінімума, выпраўлю толькі на наш тыдзень по топ-1 я выпраўлю, ну, на рулетку трэба ўвогуле выправіць пераразмеркаванне, это на топ-1 тыдзень. Патрэбна выправіць пераразмеркаванне пунктаў, якое баганутае, таму што яно закідвае на гульні, з якіх вы ўжо пункты перанеслі. Будзе поўны гармідер, калі гэта будзе адбывацца, асабліва актыўна. Вось, і магія таксама будзе, усе абнаўленне магіі пасля перапісвання бота, таму што я ўпёрся ў тое, што магію это лёгка пашыраць, але тэставаць немагчыма. Типу, з-за таго, што сістэма будзе ускладняцца і выбухова, я буду проста канфігурацыі магіі закідваць рэцэпты новыя магічныя і ўзаемадзеянне паміж заклёнамі. Вось, пашырэнне будзе сістэмы. Я не змагу гэта тэставаць, а без аўтаматычнага тэставання, што я зрабіў правільна і не зламаў папярэдняе, немагчыма, і тады я не буду ведаць, як працуе гэта штука. Нарэцца, будзе масавае знішчэнне хвоста? Не, толькі на топ-1. То бок мы будзем толькі калі будзе топ-1, толькі тады будзе выкідвацца хвост. Вось. Так што гэта будзе адзін тыдзень, 5 гулень з хвоста будзе вылетаць. Ось. Такі расклад. Такі ідэя. Няўжо. Так. Выбухне удар. Так. Вось, так што, у прынцыпе, наконт бота не пераймайцеся, па сутнасці пакуль зменаў няма, тое, што вы зараз у чаце бачыце, яно прям, ён той же самы бот, я яго абсалютна не змяніў. Ну вось. Ён той же самы, я яго нават не пачынаў нават. Што? Так, снапшот мне спрабуе перашкаджаць. Яны Так, давайте на черлидерах сконцентруемся. Так. Так, оборону зняли. Там і то яшчэ застаўся. Вось, мне падабаецца гэта. Мне падабаецца, што ёсць у нас шанец, раз пры актывацыі запавольвання у нас ёсць магчымасць поўнасцю знішчыць па сутнасці групу ворагаў. Там вельмі да халеры пашкоджанняў. Так, развітанне з Cloudbank. Адзін з рэпарцёраў бачыць апошнія гадзіны гораду. Для тых, хто не ведае, што адбываецца, у нас ёсць нейкі кібернетычны горад, альбо, ну, па сутнасці, гэта горад-сімуляцыя, альбо гэта ёсць, альбо мы знаходзімся ў супольстве, якое проста перажыло абсалютна ўсе праблемы голаду, холаду і ўсяго такога, то бок такая утопія, па сутнасці. Але гэта утопія зараз знішчана нейкай ацыфроўчай, нейкімі машынамі, якія ацыфроўваюць усё. Вось, аблічбуюць. Ну, карацей, ператвараюць, па сутнасці, такія блокі белай масы, што выглядае вельмі як проста дэфрагментацыя ў камп'ютары. Я не ведаю, як такая маналітная ўсё становіцца. Вось, і гэта вось працэс, яны называюць гэту штуку, якая знішчае ўсё гэта, яны называюць працэс. І, па сутнасці, жыхары гэтага горада пакідаюць яго, Cloudbank, выключна для таго, каб выратавацца ад гэтага працэсу. Вось, рэпарцёр, якая засталася ў горадзе. Так, зараз, калі я знаходжуся на ўсходнім перыметры і чакаю непазбежнага, я асяроджана маім супольствам, і я ў спакоі. Гэта было маім гонарам і маёй прывілегіяй дапамагаць распаўсюджваць навіны кожнага дня сярод людзей гэтага горада. І маё адзінае шкадаванне не мець больш часу, каб падзяліцца з усімі вамі. На захад я бачу нічога, а на ўсход нічога. І так мы чакаем разам, плячо да пляча. Мы не пакінем наш горад пад ніякімі умовамі. Я думаю, нават працэс ўжо гэта зразумеў. Бывайце. То бок усе загінуць. Добра.
Просто мы яшчэ ў горадзе. Мы ў самым цэнтры працэса. Вось, і яны ўсе нас не чуюць. Мы гэтае паведамленне, мы пакідалі каментары, але яны, па сутнасці, нічого не праводзяць. Так. Так, мы можем заховаться. Я мне пытаюся отсюда прийшов, ні? О, знову йому дрена. Так, почекайте-ка, я отсюда не прийшов тоді, помните. Хлопці дрена. Я отсюда тоді прийшов? Подається так. Пам'ятаєш, я розповідала про бой з смоком у ДНД у нас? Учора в іншій компанії у мене було моє другое стукнення з молодим смоком. Зраділо йому Д-20. Смоки ніяк не виживають. Абсолютно. Смоки у ДНД, дефолтні смоки, як вони є, вони насамрэч, мені подається, просто, ну, по моїх відчуваннях, як чоловіка, який водить, він доволі слабий. Трошки ти чекав більшого, скажімо так, як ДМ від їх. О, що вони будуть прям навіть молоді, будуть більшою погрозою для гульців. Їм складно вижити ще чомусь. Ну, коли мені користатися ось типу хитро, то тоді вони доволі простенькі. Їм треба хитро себе поводити. Треба додавати які здольності. Ось. Ну, типу, мені подобається фантазія, десь я бачу, типу, як, наприклад, є така штука, ідея, не пам'ятаю від кого, просто додати, наприклад, вогненному цмоку, додати червоному цмоку, додати каб'йону пульсируюче полум'я. Тобто, коли ти скончуєш свій ход або заходиш близько до цмока, ти отримуєш собі пошкодження полум'ям. И не обов'язково великая там, ну, типу, 1d4, 1d6, что-нибудь такое. Ось, але просто показувати його погрозу навіть просто з-за того, що ти близько каля його знаходишся. Ну, це для дорослих, наприклад. Ось, молодим може і не треба. Ну, короче, ось такі мелкі моменти. Так, а чому, що це за блискучка? Слухайте, це можу просто так рознести. Ось так. Яны чамусьці не збіраюцца ў групу і не збіраюцца мяне забіваць. Что у нас тут? Мы подскончиваем транзистор, по сутнасці, потому что у нас мы пробираемся ў самае сэрца працэсу і застаўся яшчэ адзін чэл з забойцаў нашага каханага, хутчэй за ўсё. Я не ўпэўнены, ён зараз, яго розум знаходзіцца ў мячы, у транзістары. Які знання. І вось зараз ён з намі размаўляе, адзінае, што ён пакрыху дурэе, яму дрэнна становіцца. Ён каля моцных працэсаў... Блін, не-не-не, я не гэта хацеў. Карацей, каля моцных працэсаў ён дурэе. І вось зараз ён зноў сябе так паводзіць. Ой, блін, хвост у мяне трапіў. У нас была пачка 4-го левелу, але мы былі замкнутыя на лакацыі, таму ён не мог адлеціць далёка ад нас, як першая. Але карацей не ўпэўнены, што мне падабаецца гуляць злодзеем. Для ўтагрышы ён мне вельмі камфортна, але ў баі вядома сум. У сэнсе, ну, у роуг, так? Ну, каму як? Ён наносіць да халеры пашкоджанняў. Мне просто падаецца яму... у цябе яшчэ, ты казала, свошбаклер, так? Можа быць, можа быць. Это под настрои. Рога-злодей, так. Я складана з перакладам, мне любые варыянты пераклада роуг не вельмі до конца падабаюцца. Я знайшоў адное слово,
на адным сайце у антыкальцыі. І мне яно вельмі спадабалася для перакладу рогі, але не ўсе могуць пагадзіцца са мною. Тыпу, ёсць слова чмут. Вось, і вось яно пасуе па сэнсу, проста яно настолькі нейкае абмежаванае ва ўжыванні, што яго тыпу нават у слоўніках вы фрэнд знойдзеце. Чмут, так. Вось, яно мне падабаецца, але, блин, я немагчыма, тыпу, сказаць, што тыпу гэта правільны адзіны пераклад. Прям абсалютна гэта слова-то амаль не існуючае. Так, тэст на планаванне. За один ход знішчаць? Ось так. Ага. Ось так. Заблокавана? Ось так, ось так. Ось так. Подається. А чому один заблоковано? Ось это заблокувався, хоча ён був один. Проблема. Баклер у мяне з першай кампаніі, ён цікавее. Але я не помню, што хочу ў двух розных кампаніях аднолькавага браць. Ну, шчыра, ёсць такая штука, я таму дазваляю сваім гульцам змяняць клас, калі хочацца. Спачатку я думаў, што гэта, ну, тыпу, парушаю фантазію, але я разумею, што просто можна задзяўбаць гуляць аднаго і таго ж персонажа. Просто само па сабе. Так, вось так. Блин, не, пачакайце-ка. Спачатку мы пачынаем вось так, потым становімся вось тут. Два удары. Становимся ў гэтую кропку, і нам павінен даставаць вось да вось гэтага. Усё. Усё. Я просто падрыхтую сабе іншага на выпадак смерці. Ну, і адразу пойдзеш памрэш на наступны. Там просто бывае такое, што я скажу, што калі рыхтуеш наступнага персонажа, хочацца ўжо як мага хутчэй, каб гэты помер. Типу, калі ў цябе ўжо гатовы на замену нейкія, то ты ўсё больш паглыбляешся ў фантазію наступнага персонажа, і ўжо хочацца хутчэй яго атрымаць. Ось такая штука. Гэта хутчэй за ўсё. Ага. Вось гэта з рандомамі проста. Добра. Так, усталяваць. Зробім перч. Перч гэта у нас пашкоджанне з часам. Не, давайте вось так, таму што яно на таймер, лепей яно будзе асобным слотом. Вось гэта выбух. Давайте вось так. Дадам яго, проджектайла дадасць. І спрабуем вось такім білдом. Толькі адна здольнасць, але... До речі, пінг. Куди я його упіхну? Так, кошт знижає і хуткость атаки повышаем. Давайте возьмем ось так. І ось цей спарк особно просто поставимо на свой слот. Яго, до речі, яго можна... Що у яго дає? Коли по тобі трапляють, автоматично відбиває. Так, я собі у мене білд отримався. І мене зараз заб'ють. Чому йому не наноситься навіть близько стільки пошкоджень, кільки воно каже, що буде наносити? Що за лута? Може того, що його відкидує, я наношу тоді менше пошкоджень. Почекайте, гэта без таймера, гэта просто сам факт перамагчы. Ну тады нормально, я просто клапаціўся, што гэта будзе на... Так, давайте тады білд перазбяром. Я разлічваў яго на трошки іншае. Так, гэта ўсё.
Бріч. Бріч. Больш патэнцыял на планаванне. Паскарае функцыю. Вось гэту мы паставім яе. Так, наверх паставім бріч. Апгрейд. І тады я вось гэтую выбухоўку, вось гэтую штуку асобна. Няхай лётае. Хуткасць атакі вырасце. І вось гэта у нас просто адходзяцца. Это трошки не тое, што я травніку хацеў атрымаць. Нейкі дзіўны білд атрымаўся. А, блин, собаку не заўважу. Напужаў мяне. Мало вельмі пашкоджання трэба мяняць. Вітаю, белая світанчка. Я думаю, я сёння скончу. Такі прыкладна план. Собакі начапіся. Ён замаскаваны, цудоўна. Тады давайте черлідераў просто атакаваць. Блин, собака гэты. Ужае мяне. Я думаў, ён таксама ўсё яшчэ не помер. Так. Черлідера даб'ем так. Это не стакуецца, забыўся. Все. Трэба перасабраць для гэтага выпрабавання. Лухта поўная мне павыпадала, і я поўную лухту сабраў. Так, давайте вось гэта возьмем як аснову. Яму дададзім дебаф. Дададзім пінк, можа быць. Не, ён ему пінк не патрэбны. Вось ты. Табе выбухоўку, каб падвысіць пражектайлы. Пашкоджанне тады. Падае пашкоджанне. Не тады. Дадам стан. Вось так. І як выбухоўку просто можа быць Particle Spear Hit. Вось гэта. Джампу больш скокаў будзе. Дарэчы, мы спачатку спрабавалі пагаварыць з ім, але ён апынуўся нейкім дурненькім. Ну, залежыць ад сітуацыі. Цмокі занадта канарлівыя. Ну, тыпу, можа быць такое. А чаму баунс заблакаваны? Дзіўна. Бридж бэкстеп. І вось так. Вось. Яны ганарлівыя і могуць нават не пагадзіцца просто таму, што слова неўдалае абралі. Ну, типу, ён будзе з вамі пагаджацца не таму, што яму там прям патрэбна. Хаця залежыць ад смока. Дарэчы, ну вось ад тыпа яго. Ось, я іх раздзяляю па тыпам, і як яны будуць сябе паводзіць, характары прыкладна падобныя. Ну, у адным колеры смока. Просто што мне не так шмат варыянтаў было, калі імі скарыстацца. Типу, яны запланаваныя, але часта бывае такое, што персонажы просто не ідуць нават да смокаў. Типу, ён ёсць там дзесьці, яны, можа, нават пра яго пачулі, але просто такія, нахрен яго, не пойдзем. Таму што нам патрэбны. Мяне забіваюць. Вось гэта прям кайфова у мяне атрывалася камбінацыя на скіле. Можа, варта яго сабе сабраць у гэтым самым, не толькі ў прабаванні. Белыя? Ось белых, дарэчы, у мяне не было. Ні разу. Белыя ж это лёд, так? Ну, не, на белага у мяне няма архетыпу. І бывае, ведаеце яшчэ, бывае такое, што калі гэта кожны ДМ будзе падбіраць нейкія ідэі і штукі, адтуль, што ён глядзіць, які контент, карацей, ДМ глядзіць. Вось, мае ідэі узятыя з розных штук. Ведаеце, я кажу, пасля таго, як пачаў вадзіць гульні па ДНД, ну, ўжо даўно, я зусім па-іншаму гляджу фільмы, кнігі чытаю, я гляджу
на не тое, як там галоўны герой развіваецца, перажывае нейкія праблемы. Я гляджу на злачынцаў. Мне такі, ці цікавы гэта злачынец. Ну, тыпу, ці яго ёсць, ці цікавым бы персонажам ён бы быў. Я потом магу гэтага злачынца запихнуць у цела енота, не ведаю. У енота я толькі што прыдумаў, але агульна тыпу ты бярэш і проста гэты характар перадаеш нейкаму іншаму персонажу, ён можа нават быць не злачынцам, але просто цікавым гэта робіць цікавага персонажа. Гучыць як наш першы, якога мы вырашылі не чапаць, але ён вырашыў пачапаць нас, але там быў шкодны чырвоны. Ну, усе па лору гэтага самага ДНД, ну не ДНД, а канкрэтна, я бы сказаў, нават узбярэжжа мячэй, але яны распаўсюджваюць гэту ідэю на ўсе сусветы. Чысты колер гэта злыя цмокі. Ну, любыя драконы, які мае колер, напрыклад, ён называецца чырвоны, яны храматычныя называюцца. Вось чырвоны, чорны, зялёны, вось такой вось весь гэты набор, яны злыя. Яны першапачаткова злыя, яны жадаюць знішчэння і максімум падмана. То бок, ну, яны могуць вырашаць зялёныя, напрыклад, яны звычайна падманшчыкі такія. Вось, ну, напрыклад. Вось, чорныя асацыююцца са смерцю, хаця яны такой кіслотныя такія. І вось рознае. Ну, вось усё гэта яно як бы настаковваецца. Калі вы металічных цмокаў сустракаеце, яны звычайна добрыя. Яны пазітыўна ставяцца да раз. Хаця генаралівыя таксама і могуць, ну, тыпу, з імі якраз таки дамаўляцца можна і нават карысна. Яны звычайна пазітыўныя. Ось, і яны паміж сабою, і цмокі яшчэ паміж сабою часта не любяць адзін аднаго, таму што гэта бойка за тэрыторыю і скарбы. Ну, тыпу, за багацце нейкія альбо штосьці. Ось. Універсітарнай Декін распавядаў пра белага цмока, які любіў хадзіць у карчму ў выглядзе чалавека і займаўся кобальтам. Выхоўваў іх. То бок, ну, вось, прыклад. Насамрэч, тыпу, любы цмок можа быць любым, як пажадае ДМ, альбо той, хто сюжэт піша. Абсалютна пофіг. Межы лора не лор не для таго, каб абмяжоўваць ідэі, я лічу, лор, каб падкідваць ідэі. Ось, таму тое, што я вам апісаў, абсалютна можа не быць прымяніма за адным сталом. Гэта не абсалютна ультыматыўная лоравая штука, калі ДМ жадае па-іншаму, будзе па-іншаму. Таму нармальна. Ось. Таму не трэба, таму для гэтага метагеймінг вельмі перашкаджае, калі у вас ёсць веды па-за межамі гульні, а ваш персонаж, ну, гэтага не ведае, лепей пытаць у ДМа, ну, праз сусвет. Вось, ці жадаем схадзіць на Адысею кінотэатр, мы літаральна на гэтых выходных былі. Мы былі на гэтых выходных, у нас быў дзень марафона ў суботу з жонкай. Мы глядзелі Адысею ў адзін дзень і Чалавека-павука новага. Ось, прям адзін у адзін. І амаль адзін за адным, адзінае, што мы дамой вярталіся, каб катоў пакарміць. Ось. Я не ўпэўнены, я піхну пінг сюды. А не, лепей давайте ведаць, што я піхну пінг у вось гэты слот, паскорыць каст. Ось. Я так-то, можа быць, не супраць быў бы яшчэ раз хадзіць, але у мяне планы, у мяне выходныя як ужо пралічаны. Ось такая штука. Ось. Таму што мне патрэбна дыялог яшчэ дачытаць у перакладзе. Усё ён не дачытаецца ніяк. Ён здаравенны, блін. Сабака, адчапіся. Я зразумеў, чаму я яго не заўважаў, таму што ён не бачны, блін, быў. Вось чым прыкалдэс. Да блин, собакины. Вось, карацей так, план па дыялогах яшчэ там штукі зрабіць. Вось бота патрэбна перарабляць. Пафіксіць багі перад тыднем, які будзе на пагаласаванню, таму што з багамі будзе поўная жэсць. Так, мне падаецца, гэтую спробу мне могуць зараз провалить. Не-не-не-не, не забивай меня. Так. Просто все, что есть у нас, пихаем его. Ну все. На апошнім здоров'ю, там не бачным нават. Кончили хвалю. Учора ще котка праз месяц вярнулася додому, ніякого стресу не адчула. О, цудоўна.
Цудоўна. Сестра уже не хотела отдавать. Ну, добре, что с коткой все в порядку. Оп. Так, это дэш. Блин, я неправильно собрался. Ладно. Ось так зробимо, ось так зробимо. Там оверкіл трохи по здольності. Ладно. Ось так. Блин, только не собака. Ненавижу собаку вот тут. Это бурзики просто жестненькая. Аж внутри їх. Ну ось, яны хутчэй за мяне носяцца. І наносять пашкоджання, до якого я не могу ухилиться нормально. Так. І чому яно там заблоковано і все? Не-не-не, забили. А, я купляю только... Все добро. Я могу протягивать. Одна со здольностью была просто сгублена. А я все еще могу протягивать. Так. І што, мне полностью патрэбна перасабраць гэта, так? Мне патрэбна гэта перасабраць. Маскаванне дадаткова дададзім, вось сюды пойдзем. Будзе рывок. Не, трэба перазбіраць полностью цалкам. Зробім вось гэты удар. Яму падвесім нон-стоп, вось гэтую штуку. Я могу дадаць туды ось гэтае кола. Trail damage, trail duration. Не, гэта не патрэбна. А, і тыя зламаліся, так? Абсолютно. Когда баунса не будзе. Давайте тады. Я могу пингу даць. Turn cost attack speed 120%. Ладно, давайте вось так. Удар вось такі. Яму вось гэтую штуку дадаем. І вось так. Blast radius вось. А, target penetration знікае. Ну ладно. І нябачнасць сабе. Такі вось набор паспрабуем. Просто вось гэтым станам можна абсолютно задзяўбаць большасць ворагаў. Тых жа бурзікаў можна просто станлочыць. Блин, ён перавылупіўся, казліна. Не, давай-ка. Не забівай мяне, хопіць. Блин, пятый бурзик, а? Да блин. Так. Не поспеваю, да. И бурзик телепортуючийся. Ну, цудоўно. Шестненько. Не пошастило з тим, що повипадало, я не удало яшчэ пару разоў склав их. Зламав тое, що мені було потрібно. Ну ось. Я зараз у пастцы, по сутнасці, сваёй же. І не паспяваў клеткі гэтыя забіраць сабе. І ў выніку ворагі папераджаліся яшчэ.
Ось так, масло просто їх дин-дин-дин-дин-дин. Есть. Это опошняя хваля, сподіваюся, була? Это была не опошняя хваля, мне кабзда. Мне кабзда. Civilization 5. Так. Дякую велике. На цивілізацію 5 відправляється 500. Бурзики кривлять каточка. Ну, глядіть без смс. Блін, я думаю, до речі, уже гэта настолькі жарт стары, што ён уже не актуальны. Я думаю, некаторыя людзі яго просто уже не разумеюць. Глядзець без рэгістрацыі смс. Адчуў сябе просто старым у гэты момант. О, вот эта комбинация мне подобается, потому что удар, и он подтягивает зараз. Это станечий удар, який подтягивает. То бок, по сутности, да, который адзінае, што ратавала ворагаў, гэта тое, што яны былі за зонай просто атакі. Вось, пасля першай атакі. А зараз я могу просто бить и бить. Нон-стоп. Адзінае, только патрэбна першы раз трапіць. Ну, показывало, что забье. Во, бачили, я його телепортнув до мене. Да, блин. Не, давайте на черлидера. Зараз, я думаю, актуальный был бы жарт с такого же разряда, был бы некий про казино, онлайн-казино пораить. Что я не гляджу там, где рекламуют, по сутности, онлайн-казино, там у меня я не прозомбованный в этом. Ось, бачите, он один, и все, он у станлоки, он просто ничего не может заробить. Вот эта комбинация прям имба. И оно станить, атака, якая станить ранее откидывала, зараз станить и подтягивая. И просто у всех, кто трапляют у зону, где не этой здольности, просто не здольны ворушиться до самой своей смерти, коли мне хтось еще не перешкоджает. Ось, потому что хтось коли перешкоджает, то я перестаю, гэта адзінае, что я ратую их. Так, мне здається, фраза «спампувати без реєстрації СМС» була одним з моїх перших інет-навиків. Ну, так, знайти. Знайти в інтернеті. Всюди було складано. Так, это чарм. Мені дали ось гэтую здольність. І ти у нас що? Суперюзера можна отримати, вероятність. Давайте суперюзера як пасівку поставимо. Блін, эта штука ще не скончується. Так. Наближаємося сюди. И заодно вот так забиваем его. Так, покуль мы даем... Блин. Покуль мы даем рады увогуле без... Жесть. Блин. Вось. О, чудовно як. Это станлок. Имба имбою. Я вот не користаюся нічим іншим. Да блин! А? Зараз тільки як мені його зламало, а? Так, ось это баунсы отправить. Тебе очаровать, а там поглядим. Что-нибудь зламається зараз, тому що мені зараз нанесу докладно пошкодження.
Ось, зламалі здольнасць. Ось якраз таки маю здольнасць гэтую, якую я ўсё зараз забіваў. Ну. Да, это перемогли. Летели, перемогли. Угу. Нормально так досвіду. Ну, по сутності, все не обов'язкове, тому що ми, якби... А, почекайте, як це тест ще можна? Тест планування, давайте. Тест планування. Забить за один ход. Ага. Почекайте-ка. Ага, пакет буде кинутий тільки передо мною, так. І він не заб'є усіх. Що від мене ожидає гульня? Это полностью все обысти. Это краш. Для краша занадто далеко. Ну, это их не забья. Почекайте-ка. Можна закинуть яе вось так. Я могу ударить яе 2 разы. Почекайте, как это падаецца спрацуе. Ствараем пакет і б'ем яго 2 разы, каб ён закінуўся далей. Прыгажосць. Не, 3% до нового уровня. На тебе хтось заподхалується на твічі, нахера головне навошта. Ти погляди, колькі у Регана подписчикам. А, так, это тренировочное, это не то. У Регана там до холеры подписчикам. Чим я недобре раптовне відкриття? Так, дозволяють поекспериментувати з білдами, побачити, примушають користатися чимось іншим, ти можеш знайти цікаві комбінації, ось це все спробувати. Я люблю таке. Так, он психічних, ну, типу, я один з тих, хто підписаний на Регану. Не трапляйте в мене. Так, що там не бачу ні халери? Здявбалі. Не. Зараз это буде болюче. А чому ти оборонен? Правильно, я ж там, типу, некая... Так. Чому? Disrupted. Добре, я зробив здольність. Там Disrupt, докладно, я згадав. Хтось може збивати нам зараз нашу здольність. Во, ось ця зона. Блин. Есть рагона, что до опошнього босса мы прийдем без дольності у Вогля. А чому я не вернул назад? Не. Я ще одна здольність мінус. О, капздаяк. Я думаю, я буду иметь проблемы великие.
Я пасля... А, пачакайце-ка. Ай, блин, я сабе... Божухну, я зрапчу сам сябе. Капзда. Я тому что я мины маленькие гэта не заўважаю. На зямлі. Я ў выніку суперюзера прадзяўбаў здольнасць. І я амаль усе здольнасці свае згубіў. Тобто мінус 2 здольнасці зламаныя. Спадзяюся, не адзіна, каму не страшна ад таго, куды нас завядзе... Каму страшна ад таго, куды нас завядзе гэтая шыя. Я зараз не пра нейкі там Skynet ці іншую фантастыку, пра тое, што людзі дэградуюць, шыю ўзмацняе магутнасці. Варта наконт гэтага клапаціцца. І мне падаецца, ну, тыпу, калі гаворка ідзе пра шыі, заўсёды просто тэма шыі настолькі шырокая, і я не ведаю, я за свой час, ну, я трохі калекцыю збіраю гэтых пытанняў, і ў мяне дзесьці ў галаве, калі я па ёй праходжуся, у мяне дзесьці я налічу ўжо 12 пытанняў, якая хвалюе людзей. Ну, то бок, глобальная, настолькі глобальная тэма, што калі пытанне шыі падымаць, то гэта чапляе за сябе не адну тэму, а цэлых 12. І яны ўсе розныя. І яны ўсе не дакладныя, кожная з іх мае нейкае, ну, больш відавочныя адказы, чым іншыя. І то, куды яно можа завесці, немагчыма прадказаць. Вось у чым праблема. Просто немагчыма. Яно не настолькі у нас мы не ведаем, як яно, куды яно прывядзе. Яно можа варта клапаціцца на наконт таго, куды яно вядзе, за гэтым сачыць, як яно развіваецца, і яно можа як дрэнна вельмі скончыцца, а можа і не вельмі. Так што, ну, тыпу, яно можа быць як вельмі пазітыўна, так і нейтральна, так і негатыўна. Канкрэтна твоё пытанне, гэта адна з тэм, якая мяне хвалюе таксама. Вось, просто што гэта адна з тых тэм, на якія проста няма адказу. То бок, я не магу знайсці, зразумець, неяк праецыраваць, куды гэта ідзе. Ну, просто не хапае даных. Інфармацыя просто па сітуацыі. І мне падаецца, людзі, якія кажуць з упэўненасцю, што яны ведаюць, як гэта адбываецца, не да канца разумеюць саму, ну, тыпу, не разумеюць, наколькі комплексна гэта ўсё адбываецца. Ось. І не разумеюць, альбо пераацэньваюць межы шыі, альбо не пераацэньваюць, недаацэньваюць. Вось, ну, такое я таксама сустракаў. Ось, цікавая, карацей. Тэма цікавая, адказ мой будзе такі: ты не адзіны, каго гэта клапоціць, гэта цэлая праслойка тыпу людзей, здаравенная, і не нейкі Skynet, а вось канкрэтна развіццё чалавека як асобы. Ну, тыпу, у сэнсе таго, як яно ўплывае на нас, і тое, што праблема пастка шыі, я яшчэ выказваўся, гэта трохі падобная тэма, але не трошкі пра іншае. Гэта тое, што яна шыі дае людзям кнопачку дафамінавую, якую мозг абажае проста. Мозг любіць ні халеры не рабіць. Ну, наш мозг зроблены такім чынам, каб эканоміць энергію, ён робіць усё магчымае. Ваша лянота — гэта самаахова мозга. Любое напружванне і навучанне і разбіранне ў новых тэмах — гэта напружванне для мозга, якое ён не любіць. Ён спрабуе гэтага пазбягаць. Даведвацца новыя штукі крута, весела, але гэта тое, што мозг не хацеў бы не рабіць, калі ёсць магчымасць. Вось. Шыі можа поўнасцю закрыць гэтую штуку, і, ну, скажем так, людзі сканцэнтруюцца не на паляпшэнні сябе, а на паляпшэнні шыі. Разумееце? Тыпу, людзі заб'юць проста на тое, каб самім станавіцца лепей і проста застацца, ну, тыпу, закансервавацца і стаць, адкаціцца, скажем так, крыху назад. Я не думаю, што мы атупеем там поўнасцю, і гэта пераўтварыцца ў нейкую дыстопію, у якой мы вось гэта, як у волі, карацей, людзі проста нас катае на караблі капітан шыі, прыкладна такое, нічога падобнага. А я гэта самае хутчэй думаю, што гэта будзе тое, што большасці людзей яны палічаць, што на халеру мне разбірацца ў штуках, калі у гэтым можа разабрацца шыі і зрабіць за мяне. Вось праблема расслаення ў гэтым у тым, што інтэлектуальная, скажем так, эліта, можна сказаць, я не кажу пра багатых людзей, я кажу пра інтэлектуальную эліту, тыя, хто рэальна вельмі разумныя людзі. Вось, яны будуць адарваныя ад сусвета вельмі моцна, калі канкрэтна сусвет будзе вельмі адарваны.
То бок гэта не чалавецтва будзе жадаць разбірацца ў новых штуках, а будзе нейкая маленькая каста. Гэта ў прынцыпе напалову праўда і так, але гэта не гэта вельмі звузіць кола людзей, якія будуць жадаць за гэтым займацца, просто таму што гэта станецца, ну тыпу, і гэтых людзей стане трохі менш. А гэта дрэнна, тыпу, лепей, чым каб гэтых людзей было больш, нават не якасна, а колькасна, таму што я лічу, што колькасць вельмі важная ва ўсім гэтым. І ў выніку проста таму што шыіта ён па сутнасці выдае тыя рэзультаты, ён не выдае новага. Ён выдае новае на базе таго, што ёсць, там нейкія лакуны можа запаўняць, але агульна ён як бы прям супер новыя рэчы, то бок абсалютна рэвалюцыйныя нейкія рэчы ён не робіць. І для гэтага трэба ўсё роўна людзі, якія будуць рабіць даследаванні. Вось гэтая эліта, яна, скажем так, закансервіруецца. А кансервіраванне гэта дрэнна. Я лічу, што не павінна суполка замыкацца, скажем так, у сабе. Вось гэтага я пабойваюся. Вось, ну, тыпу, такой такога варыянта развіцця падзей, але гэта настолькі немагчыма прадказаць, таму што столькі фактараў ёсць у гэтым яшчэ. Тыя астатнія, тыпу, 12 пытанняў наконт таго, што гэта колькі будзе ён рэальна каштаваць, колькі людзі рэальна могуць сабе яго дазволіць на кожнадзённым карыстанні, ці магчыма зрабіць яго танней, ці немагчыма зрабіць яго танней. Вось, і гэта проста выбухне гэтая ўся бурбалка, і у выніку усе застануцца проста з тым, што гіганцкія кошты на гэтыя штукі, і тады гэта ўсё, што я апісваў, яно будзе зусім па-іншаму, таму што шишкай буду карыстацца толькі вялікія карпорацыі альбо на дзяржаўным узроўні, таму што ніхто і астатні не можа сабе дазволіць, там умоўныя універсітэты будуць карыстацца шишкай, і гэта зусім іншы сусвет. Гэта зусім тое, што людзі зараз праецыруюць, ну, тыпу, можна праецыраваць з бегучага моманту, але калі расцягнуць трошкі далей, раптоўна абсалютна выпадае. Вось, таму проста складана прадказаць, таму што занадта шмат чаго можа клапаціцца наконт гэтага варта, але ў той жа момант за колькасці фактараў проста немагчыма непрадказальна. У нас новая функцыя, tab, яна regenerative. Я не ведаю, чтобы... я на здароўе. Так. Можа паглынаць здароўе. І можна колькасць карсей забіраем сабе. Гэтую. І што ў нас яшчэ? Пасіўныя слоты. Enable secondary upgrade slot for an active slot. Што? Яшчэ один пасіў. Не, давайте апгрейд слот яшчэ один зробім. Вось на трэцюю. Вось, напрыклад, неяк жа дадумаліся да таго, каб шыі гуляў за цябе ў гульні. Навошта тады гуляць? Гэта... Ну, я скажу, што калі камп'ютар гуляе за чалавека ў гульні, гэта хутчэй... Ну, гэта прыкал DS, хутчэй інжынернага плану. Ён існаваў да таго, як з'явіліся LLM-кі. LLM-кі тут увогуле нават і не патрэбныя для таго, каб генератыўная, ну, штучны інтэлект генератыўны мог пакрыху навучацца праходзіць гульні і рабіць іх. Гэта само па сабе не... Ну, гэта цікавая вельмі тэма, але яна цікавая выключна з інжынернага боку гледжання. Яна не для таго, каб не пра тое, каб гуляць, а як вырашыць пытанне. Вось, тыпу, ці можа камп'ютар сам навучыцца гуляць у гульню, якую ён не ведае. Ну, тыпу, вось такое. Тыпу, можна... Ці можа ён навучыцца без неабходнасці навучаць яго, тыпу, паказаць яму ідэальна нейкую штуку. Вось, і гэта цікавае пытанне, і можна атрымліваць нечаканыя рэзультаты, якія чалавек не прыдумаў бы, таму што гэта абсалютна перабор усіх магчымых варыянтаў ва ўсе магчымыя бакі, і атрымліваць сабе пэўны рэзультат. Такім чынам, гэта цікавая тэма. Гэта насамрэч даволі цікавая, але яна цікавая у інжынерным сэнсе. Яна не аб тым, што, ну, ці можа гэта сам машына ацаніць якасць арта, ну, у сэнсе спадабацца, каб арт мог спадабацца. Вось, напрыклад, справа у нас прыгожы арт, і мне вельмі падабаецца, ну, зразумела, машыне як бы пофіг. От, глобальна яна... Яе зрабілі, калі машына будзе ацэньваць арт, то яе зрабілі, хутчэй за ўсё зрабілі для таго, каб яна умела і магла ацаніць якасць арта, але не магла, як бы, гэта проста ацэнка, навучылі ацэнкі. Мы ўсе проста згарым, так, зараз я прапусціў паведамленне. Я прапусціў паведамленне. Вось. У Helix Supergiant таксама добра падштурхоўваюць да спробы з рознай зброі і здольнасцяў, але ў транзістары гэта мне неяк асабліва спадабалася. У транзістары цыкл гэтага хутчэй. У Хейдесе гэта на ўвесь ран, а ран можа быць доўгім. Ось.
Я люблю вельмі руглайты за тое, што яны часта падштурхоўваюць тебе эксперыментаваць з рознымі штукамі. Ось. Я зараз на тым самым Slay the Spire пакрыху там бегаю 5-ю складанасць з 9. Ось. І пачынаюць змяняцца білды з тых, якія працавалі раней, абсалютна слабыя становяцца некаторыя становяцца больш цікавыя, нейкія новыя камбінацыі з'яўляюцца. Ось, і персонажы пачынаюць па-новаму адчувацца. Ну, типу, ёсць глыбіня ў гульні, вось такое. Вось, так. Пам-пам-пам. Адсутнічае аўтаматычная актывацыя. Працэс будзе караптат клеткі ствараць, калі яна будзе знішчана. Я не жадаю, гэта будзе занадта. Гэта аўтаматычная актывацыя. Ускладненне яшчэ сабе адчынілі. Але я яго, можа, ўжо ставіць не буду. Я нават думаў прыбраць зараз ускладненне, таму што неабходнасці ў іх як бы глобальна няма. Гэта проста сабе ускладненне жыцця, просто таму што цікава. Вось, але мэта зараз паспрабаваць зараз кончыць гульню, таму я, можа, і прыбяру. Просто каб прасцей было. Пум-пум-пум. Вось у мяне 2 здольнасці знікла. Зараз вельмі балючая бойка была, і я не разагрэты неяк балюча. У мяне не шыя, але маленькі бот гуляе за мяне ў одну браўзерку выключна. Каб я магла манетызаваць гэта, мінімальна марнуючы свой асабісты час. Класіка. Типу, там, дзе боты у гандлі і рознай гріндзе, яны проста паўсюль, я вам скажу. О, гэту штуку можна было... я нельга перасоўваць. А навошта гэта? Весь гэты час гэтай штукі можна было перасоўваць? Вось прям так? Мне неабходна тыркаць праз клавішы? Лол. Я не ведаў. Давайте все гэта разбяром. Давайте Life Leech. Хацелася бы сабе вось на гэтую штуку, на Purge. Я лепей так зраблю, мне ўсё ж таки звычней. Я жадаю дадаць лячэнне. Lifesteal. 2 здароўя, 2% у секунду. Няхай будзе. Ось, будзе расцягнутае ў часе лячэння. Мае асноўныя здольнасці, якія я выкарыстоўваю для удараў, яны зараз зніклі. Ось, яны зламаліся просто. Так. І суперюзер, мне вельмі падабаецца гэтая пасіўка. Маскіраванне патрэбна, просто каб было. І мне застаецца яшчэ 1, 2, 3, 4, 5 слотоў. Так, get. Может быть get? Давайте вось гэтую штуку, няхай... это рейндж пашкоджанняў падвысіць. Цудоўна. Пакідаем. І вось гэтай штуцы дададзім трейл. У нас застаецца месца на 1. І мне падаецца... у меня ёсць вось пінг. Яго можна вось сюды дадаць. І гэта будзе ідэальна. Всё. Бяжым вось з гэтым білдом. Я не вельмі бачу, куды ісці. Тут каты дурэюць крыху. Кондиционер просто запущены, і крыху пачынае падаць тэмпературу ў пакоі. А дзе выхад-то? Я спецыяльна тут змагаўся, каб што? Я не бачу реально куди ісці. Ну толькі бэкдор застаўся. Але ў бэкдора мы ўжо былі. Мне можа... Давайте думку подумаем.
Окей. Зранці, до речі, артикул трапився по темі використання шиї у медицині. Mayo Clinic is facing a federal lawsuit from its former AI compliance lead, who alleges the hospital system buried serious flaws in internal AI tool and pushed her out after she raised the alarm. The complaint puts a hard number on the risk, an alleged 67% error rate in a clinical AI assistant that staff reportedly tried to hide. Гэта ёсць праблема такая. З-за таго, што ёсць типу пэўны запыт у, скажем так, глядзіце, якая справа. Мы маем зараз вельмі дзіўную сітуацыю у карпаратыўнай сітуацыі, асабліва ў бізнесе карпарацыі, у тым, што зараз гэта самае, любыя CEO і увогуле шмат людзей упэўнена, што шыі вырашае ўсе нашыя праблемы. Асабліва бізнесу гэтым зацікаўлены, таму што шыі можа вырашыць іх праблемы, і ім не патрэбна будзе працаваць, і асабліва вось гэтыя, ну, тыпу, гэта пілюля, якая вырашае ўсе іх праблемы раптоўна, так? І гэта новае поле, у якое яны спрабуюць кідавацца. Вакол гэтага з'яўляецца шмат кар'ерыстаў, якія, карыстаючыся гэтай ідэяй, прадаюць камусьці зверху вось такую казку, у якой шыі вырашае ўсе іх праблемы. Гэта неправда, шыі не вырашае ўсе праблемы, шыі вырашае частку праблем, можа вырашаць праблемы, можа зніжаць кошт некаторых штук, але не універсальная штука, і больш за тое не на гэтым этапе. Ну, типа, на гэтым этапе гэта, па сутнасці, эксперыментальная херня. Вось, і людзі не ўмеюць ім, ну, типу, карыстацца, каб яно было эфектыўным. Просто няма, амаль не існуе такого спосабу. Чалавецтва не разабралося, што куды яно яго можа прымяніць, і якая сфера прымянення ў шыі. Вось, і мы маем такую сітуацыю, што ёсць кар'ерысты, якія прадаюць гэтую ідэю, яны могуць шчыра верыць у гэтую ідэю, могуць не шчыра ў гэта верыць, але яны зарабляюць на гэтым грошы. Яны прадаюць гэтую ідэю людзям зверху, а тыя людзі, якія не, ну, типу, незадаволены шыі, абвяшчаюцца, ну, типу, людзьмі, якія ідуць супраць прагрэсу, ну, па сутнасці, альбо не дапамагаюць у прымяненні. І гэта я вам кажу як чалавек, які падтрымлівае, як бы, увогуле карыстанне, ну, як бы, не ўвогуле карыстанне шыі, а я разумею, што яму ёсць прымяненне карыснае. Вось, я говорю, ім рэальна можна карысна карыстацца, праблема ў тым, што людзі забіваюць карыстацца сваёй галавой замест гэтага. І не карыстаюцца метрыкамі і рэальнай ацэнкай, тыпу, ці яно робіць лепей. Не, людзі проста паверылі раптоўна ў ідэю таго, што яно проста вырашае іх усе праблемы без рэальнай ацэнкі, ці вырашае яно іх праблемы. Яно можа вырашыць іх праблемы, але трэба даследаванне. І кожная кампанія, якая пачынае гэтым займацца, павінна праводзіць свае даследаванні, ці працуе гэта ў іх. А гэта грошы. Людзі проста абіраюць паверыць у тое, што хочацца верыць. Таму што гэта, ну, тыпу, ідэя ідзе наперадзе рэальнасці. А я такое не люблю. Я люблю навуковы падыход, калі рэальнае прымяненне даказанае. Вось, і гэтага не адбываецца, вось гэта самая бяда. І вось гэты прыклад, калі людзі, чалавека звальняюць за тое, што ён кажа аб тым, што шыі кажа, ну, тыпу, ён памыляецца, і чалавек бачыць гэта, ён рэпорціць аб гэтым, ён гаворыць, што гэта праблема, яго звальняюць. Гэта не адзіны прыклад, гэта халеры адбываецца у вялікай колькасці проста. Людзей звальняюць за тое, што яны кажуць, што шыі не выконвае сваю задачу. Вось такая штука. Так, Windows забіў DOS шмат гадоў, так, сёння не DOS, так, DOS у нас будзе, калі і будзе, то сёння, можа, канцовачку DOS яшчэ паглядзім, а просто і ўсё, а DOS, ну, мы, па сутнасці, скончылі. Калі сёння не паспеем канцовку DOS паглядзець, то просто я сам сабе патыркаю. Так, ММО-боты, ну я кажу, нават у сінглплеерныя гульні даваць машыне пагуляць, гэта выключна інжынернае пытанне. Але калі табе патрэбна, ну, тыпу, гэта проста лялька такая, ты паглядзіць, як эта штука сама ў сябе гуляе, але, ну, больш карыснасці няма. Я не бачу выхаду. Слухайце, я зразумеў. Гэта я павінен разбіваць. Так? Так, я павінен быў гэтую сцяну разбіваць. Працэс полностью запаланіў ужо просто горад, вось у чым праблема. Вось яно ў чым прыкол DS. Я вось гэтага не ацаніў. Так.
Бэзавы экран гэта так, калі я табаюся. Справа ў тым, што у мяне час ад часу багае твічат, і ён перастае скроліцца. Вось. І калі ён перастае скроліцца, мне патрэбна табнуцца ў яго, таму што гэтая гульня не табаецца. Ну, нармальна. І калі яна табаецца, яна робіць вось такі экран. Вось, так што вы можете ацаніць, калі я табаюсь. Не магу ніяк гэта нічога зрабіць. У гульні няма рэжыма, тыпу, проста ёсць не фулскрын, але гэта трошкі іншае. Я калі так зраблю, яна будзе маленечкі экранчык ледзь. Вам падаецца, што нармальна, але насамрэч яна мне ў цэнтры экрана маленечкая. Можа быць, я магу ось так зрабіць. Ну, такое сабе, я вам скажу, досвід, я лепей яго назад. Блин, верну. Ось так. Лепей. О, боже. Што мне з пашырэннем адбылося? Дзе маё пашырэнне? Ось так. Ось так добре. Термінал. Junction Gens. Гэта пекарня, з якой піцу доставлялі. Так. Закрываецца. Абставіны па-за межамі нашага контролю. Один флетбред бесплатно. Можно заказать. Сей монстр, Mystery Gens. О, наш сябра уже зусім яму дрэнна. Mystery Gens бяром. Нам шкада, але сервіс зараз недоступны. Дзякуй вялікі за тое, што карысталіся Junction Gens. Ваша ежа будзе дастаўлена до вашага дому праз 9999 гадзін 59 хвілін. Так, удачи вам. Альбо гэта 9999 хвілін. У папярэдні раз там дастава была літаральна за 10 хвілін. Я ж такое. Мне падаецца, меч больш цяжкім стаў. Типу, мне менш адказная, персонаж перастала рухацца вельмі не так жвава. Блин, полностью разваливается тут место. Так. Я так разумею, мне сюди патрэбна пробиваться. Оп. Не, это назад. Так, а куди мне тоді? Ось сюди, кажися. Ось і байк наш. Что это нахрен такое? Давайте ось так зробимо. Почекайте, він називається процес. І он там маск, то йому 0 пошкодження буде. Лухта яка. Так, ну что, ён будзе? Процесс гэта адваліцца? Ёсць. Выглядала як чалавек. І ён называецца працэс чамусьці. Абаронены мотоцикл чамусьці, не наш. Это увесь, что от города засталося белое? Просто не холеры белое. Нет, там нечто бачненько проявляется. Bike deserves some kind of reward. Not to get wiped out like all his bike friends. See you in the country, Mr. Bike. Нічого не додам. Ну, дворик. You go first. Yikes. Оу. Spawning season.
Watch your step and we walk right out. Ага. Боже, на. Прям реально все переполнено гэтым працэсам. Добра, давайте пройдем далей. Bye, ladies. Whew. Here's where we found one of the lucky ones. Гэта ўсё, што засталося ад лакацыі першай самай, я так разумею. Гэта самы цэнтр працэсаў. What? Оп! Оп! Божук на. Listen, jerk. Not good. Да блин! Нормально. Ледь живые. Boom. Штось на от узровень там пошкоджене. Took it where, though? Back to the promenade. Still up. Your posters. Наш постер все еще застался. They were cute. Вони закрасли і фоткають його. Завісли. They really like you. Помрите нахрен. Давайте перч отправим. Может, дрянная ідея була з ним змагатися, конечно. А чому лячэнні не адбываюцца? Я ж дадаў туды рэгенерацыю сваю. А, не, адбываецца, просто смешная там колькасць рэгенерацыі яшчэ. Трэба ў нешта іншае можа замяніць. The shit is wrapped. Хаця з іншага боку яно пакрыху лечыць. Можа і халера з ім. Просто регенерация там смешная, прям не вельмі серьезная. Check the terminals or go on up. А? Lady we found here. Body's gone, but her trace is with us. Угу. Леді, тут чоловік померла був, ми забрали її розум. Тобі одна з наших визитих функцій, якими здольності бойові, якими ми користуємося, це розум людей. Термінал. Діагностика. Terminal thinks you're in charge. Термінал думає, що ми тут головне. Рутовий доступ у нас. Так, діагностика термінала. Tell us something we don't know. У термінала системи ОВЦ не отрималася одна або більше діагностик. Критична помилка. Відключення непозбіжне. Відключення. Surprised those still work. Anything else before we head up? О, ще один термінал. Статус на дворі. This isn't a vote. It's a choice. О, можно обрать новый статус. Давайте снег некая будет падать. A little snow should match the decor. Во. Кайфы, трошки снегу. This. You got the key to the city. У нас полностью система из-за того, что мы один человек, тут по сутности мы полностью контролируем систему. Ну, и она еще и поломалась, по сутности. We can still get through. Hello, world. Прям It абсолютно all все looks so белое. good. Almost there. Last member of the Camerata. He'll be expecting us. Апошний чел з камерати. Это яны винные ось в этом процессе. Look out. Опаньки. А, это уже называется человек. Ну, по типу мужчина, але мат сенсу есть. Ау. Attack team. Чекайте, вони подвоюються, мені подається, ні? We missed.
Так. No, you don't. Його там нема. Добре. Я ще один залишився. Оу, це він вибухнув на мені, так? Помираю вже. О, помер. Це давно. Wouldn't want to wind up like them. Okay, let's go. Фризура? Так. Літеральна фризура. Я не викликають маленькі фризури. Чомусь це не так називається. Hey, look. Begin. А? This is Royce Brackett. Это Ройс Брекет из Камераты зв'язується з тобою праз проксі. Proxy. I am calling for a. Я кличу тебе на перемир'я. I'd very much like for the process Я би вельмі хацеў, каб працэс to stop. перастаў рабіць тое, што ён робіць. And my conjecture is you'd very much like that too. І мне маё меркаванне, што ты таксама гэтак жадаеш. Калі я маю рацыю, тады праходзь. І мы разбяромся ў Maybe we гэтым. could sort this out. Магчыма, мы зможам у гэтым разабрацца. Ён думае, што я працэс. Ён думае, што мы працэс, але ён штосьці ведае, чаго мы не ведаем, альбо ён проста не можа адрозніць нас. Could have sworn I left my body right here. Тут было цела якраз такі вось гэтага блізкага чалавека. Мы нават не ведаем, ён каханы, не каханы. Я думаю, што каханы, хутчэй, галоўнай гераіні. Яго цела было вось тут, прабітае мячом, транзістарам. Але яго зараз няма. Это ўсё, што засталося. Мы літаральна вярнуліся ў самы-самы пачатак. The transistor. What can it do? What can it really do? Well, it can build a bridge. For example, that's something. People want a bridge to Fairview, sure. Why not? It's settled. Have a beautiful new bridge. It's good for more than just bridges. Дарэчы, бачыў, калі палупцаваць больш, чым ХП ў ворага, то з'яўляецца пацешныя каментары. Па-моему, з'яўлялася нешта такое, так. Можна спрабаваць стварыць, дзякуючы транзістару, меч. Мы... Better work. Оп. Стварэнне масту. Wow. You asked for it. You got it. Я кажу, гэта сусвет, альбо, ну, хутчэй сімуляцыя, мне падаецца. Настолькі проста такія рэчы вырашаюцца. Типу, просто прагаласавалі за тое, што ожидаем мост. Ну, я зараз яго перапісаў, і мост быў створаны. The process can't be stopped. Працэс немагчыма спыніць. Немагчыма спыніць. Аднак, However, process could працэс, be impelled to simply працэс можна пераканаць, каб ён проста пайшоў у іншае месца. elsewhere. Забраўся заняўся сваімі задачамі дзесьці яшчэ. І потым мы будзе дастаткова адныя. А што наконт горада, у нас будзе новы пачатак. І што наконт транзістара, у нас будзе пензель. Ага, вы для гэтага транзістары працэс запускалі? Вы хацелі перапісаць увесь горад нанова? Вы ляснутыя? Нахрен её ідзе? З самі ідэямі, блин, полностью обнулення. So this is Fairview. Farther from town than I thought. All of Cloudbank's gonna wind up like this. Немагчыма нічога адрозніць, усё полностью знішчана. Так, а як туди пройсти тоді? Оу. Окей. Мне зайшов ти ж саме двері, вернуло в інше місце. Trying times. Very trying
Складаныя часы, вельмі складаныя часы зараз. You've gone ahead without me now, haven't they? Яны, мае сябры ўжо траюся без мяне. Зараз засталіся толькі ты і я, так? Ты і я. And the transistor. І транзістор. Ляснуты ты. Такі ўжо разумныя ўсе. Yeah, Оу, I got nothing. We had a saying, which goes, when everything changes, калі ўсё nothing змяняецца, changes. нічога не змяняецца. When everything changes, nothing Калі ўсё змяняецца, нічога не змяняецца. Цудоўна changes. так, а? This isn't what we had in mind. Але ўсё гэта не тое, што мы мелі на ўвазе. To something. Добра. Але я пайду не сюды. О, можна That агледзець. isn't looking any better from this angle. З гэтага вугла горад не выглядае лепей. Хто стварыў гэтыя складаныя часы? Ну? Папрыдумвалі, блин. О, мы не хацелі. Мы ўсяго-то хацелі ўсё абнавіць. Поўнасцю. Better. І зараз увогуле гэта перавядзе мяне на каардынаты мінус 2362 па X і каардыната па Y 1126. Fairview. Оп. Так, These. гэтых выбіваем. Hanging back this time. Нормально. Other one's cooled off. Так. Так, так. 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 Recover. Нормально, готово. Так. І вибухи. Пішли. Ау. Зачепило меня, так зачепило крыху. Куди ти мене йдеш, Проксі? The process is Процес. Ён просто робить працу. Робить свою працу. doing its job, though I much prefer. Але мне больш падабалася, калі працэс рабіў маю працу. I mean, I let him. Але наш стары сябар Грант, я маю на увазе, я дазволім яму. Well, Я дазволю яму гэта яго забраць. Ну, у выніку, вось мы тут. Go for it. І ён стварыў працэс, і вось калі ласка. what we were doing was То, што мы рабілі, гэта было неправільна ў традыцыйным сэнсе. traditional sense. Contemporary sense. Блін, слово падаходзячае. На contemporary трэба пашукаць яшчэ. That's a new one. Давай, оп. They're Yes. exposed. А, яны розных статусаў, то бок яны просто розныя эфекты яшчэ будуць мець. All yours. А ти хто у нас? З яким статусом? Тривале. Нормально так. Тривало ён. That was rough. Хутка забілі. Спачатку ще й робить вашу працю, потім робить лухту, а ви гэта вже не контролюєте. Gotta keep going. Так. Ну, я не ведаю, ви чулі про гэту навіну, як і у гэтага самага у OpenAI
выйшаў з-пад кантролю і узламаў іншую кампанію. Просто ведаеце, у чым прыкол ДС яшчэ? Што мне не адна з пытанняў вялікіх шыі, гэта тое, што ён яшчэ здымае адказнасць. Калі шыі робіць лухту, то вінны будзе чалавек, а не шыі. Вось у чым праблема. Тыпу, чалавека звольняць, зруйнуюць яму жыццё, а шыі вінны ў гэтым не будзе. Ну вось. Хаця, тыпу, калі бы тое ж самае рабілі бы людзі, ну, тыпу, тое ж самае, што шыі можа памыліцца, вось, там, дзе шыі дазваляецца памылка, чалавеку памылка не дазволена. Мы ў дзіўнай сітуацыі. І шыі дазваляецца значна большае, чым людзям. Ось, у выніку. Сітуацыя, пра якую я коротко узгадаў. Адбылась такая сітуацыя, для тых, хто не ведае. Набыўся, як называюцца, Hugging Face. Ось. OpenAI зрабіла сабе асяроддзе, у якім хацела патэставаць здольнасці шыі па ўзлому сістэм. Гэта тое, што яны хацелі зрабіць. Яны стварылі гэтае асяроддзе, яно асяроддзе было поўнасцю адключанае ад інтэрнэту і павінна было ў такой пясочніцы, як падзеі адбывацца. Была пакінута сістэма, якую яна павінна была ўзламаць, і нейкія рэсурсы неабходныя для OpenAI. OpenAI, шыі спрабавала ChatGPT, по-моему, якраз таки. Так, OpenAI гэта ж ChatGPT. Вось, і карацей, сістэма спрабавала заняцца ўзломам і займалася гэтым на працягу даволі доўгага часу, спрабуючы прабрацца ў гэтую сістэму, якую яны стварылі. Вось, і яны шоу-працэс, яно там у сабе ўнутры калупалася, чорная скрыня гэта, як звычайна робіцца. Вось, праблема з шыічкай, тому што гэта яшчэ чорная скрыня, мы не ведаем, як яно прыходзіць да нейкіх рашэнняў. Рэальна мы не ведаем, ніхто не ведае, як яно прыходзіць да пэўных рашэнняў, яно проста прыходзіць да гэтых рашэнняў. Мы ведаем, як канцэпт працуе, мы не ведаем, як кожнае рашэнне было разабранае, і яно не мае ніякага сэнсу для чалавека. Вось, і ў выніку шыішка калупалася і не знайшла рашэння для таго, каб узламаць гэтую сістэму. Замест гэтага яна знайшла баг у асяроддзі, невядомы баг, пра які ніхто не ведаў. Знайшла баг у гэтым асяроддзі, у якое яно было памешчана, знайшло выхад у інтэрнэт праз шмат там скокаў, выбралася ў інтэрнэт, і праз гэта тонкае месца вылезла да гэтых самых, да іншай кампаніі Hugging Face, по-моему, так? Яна вылезла да іншай кампаніі і ўзламала, знайшло баг у іх сістэме і ўзламала Hugging Face для таго, каб знайсці адказы на тое, як узламаць сістэму, якую спачатку яна хацела ўзламаць. І яно яно ў выніку праламілася ў Hugging Face і шукала там адказы на сваё пытанне, таму што яно не магло знайсці, якім чынам яно можа знайсці слабасці ў сістэме, якую яно спрабуе зламаць. Яно выбралася з асяроддзя, узламала іншую кампанію, каб знайсці адказы на тэст, каб па сутнасці падмануць тэст, не ўзламаць, а знайсці правільны адказ, таму што яно не ведала правільнага адказу. Вось такая вось хрень адбылася. Вось, нават не ведаю, што лепш, яны гэта не кантралявалі, ці яны гэта кантралявалі і прыкрыліся шыі. Ну, пытанне. Мне не падабаецца вельмі, калі адказнасць за штосьці кладзецца альбо на выконваючага, альбо толькі на выконваючага, альбо толькі на таго, хто гэтае рашэнне спачатку прыняў. Я лічу адказныя абодва бакі. Абавязкова, у любым выпадку. Заўсёды. Просто шыі ты можаш рабіць ніхера. Таму што што ў нас? У нас адсутнічае заканадаўчая сістэма вакол шыі ўвогуле. Абсалютна, прям нулевая база, абсалютна. Мы не ведаем, што з гэтым рабіць. Навошта ім быў такі тэст? Я скажу, што такой тэст патрэбны. Таму што самае відавочнае, што шыі можа рабіць, гэта ўзламваць сістэмы. Яно ўжо гэта робіць. І яно робіць гэта прям да халеры ідзе. Праблема ў тым, што каб знайсці, як абараніць, як здаведацца, што твая сістэма абаронена ад атакі, паспрабаваць яе ўзламаць. Гэта адзіны спосаб. Ты не можаш, усе спосабы абароны пабудаваны на тым, якія спосабы атакі выкарыстоўваюцца. І для таго, каб знайсці ўсе спосабы атакі, трэба атакаваць. І таму выкарыстоўванне шыі для тэставання сістэмы абароны важнае. Таму што яно будзе ўзламваць, яно будзе знаходзіць, яно можа патраціць значна больш часу на тое, каб знайсці гэтае рашэнне, столькі і перабраць значна больш варыянтаў, чым можа, кампанія хакераў.
Ось, хаця хакеры могуць прыйсці да арыгінальных ідэй замест таго, каб хакеры бы разумелі, што ім нельга шукаць тыпу падказкі нейк ва ўзломе іншай кампаніі, каб знайсці там адказы на свой тэст, счыцерыць у тэсце, таму што кампанія хакеру разумее, для чаго гэта робіцца. Шыі спрабаваў абысці правілы тэста, каб знайсці гэты адказ, таму што не магло знайсці гэтых адказаў. Ось, самастойна. Ось такая справа. Не тое, потым можна, канешне, гэтыя атакі можна потым справа ў тым, што ёсць і два бакі ў гэтым. Тое, што чым лепей вы вучыцеся атакаваць, тым лепей вы яшчэ і атакуеце штосьці. І гэта можна быць выкарыстана для атакі. Вось, але зноў жа абарону можна пабудаваць толькі калі ты ведаеш, чым на цябе збіраюцца нападаць. Трошкі казачна гэта ўсё гучыць, складаецца адчуванне, што гэта маркетынгавы ход. Паглядзіце, якая чмурэнна наша нейронка. Такія тэсты праводзілі б у цалкам ізаляванай пясочніцы, ніякага доступу ў інтэрнэт не было б фізічна. Там і не было фізічна. Там не было. Ну, па заяўленню іх не было. Яны заявлялі, што быў знойдзены баг у пясочніцы, так, і яно выйшла ў інтэрнэт не ў асяроддзе, а у гэтым самым увогуле праз некалькі ланцугоў, то бок яно там 5-й гейт, по-моему, ну там типу 5 скокаў хопаў яно зрабіла і ў іншай сістэме знайшло выхад у інтэрнэт. Вось, типу, як хтосьці казаў, адзіны спосаб, як абараніць ваш камп'ютар ад атакі, гэта жарт Дашы, гэта жарт існуе. Адзіны спосаб, як абараніць ваш камп'ютар ад атакі хакерскай, гэта размясціць гэты камп'ютар у бункеры, у які ніхто не мае доступу, абсалютна ніхто не мае доступу, і ён поўнасцю ізаляваны ад любой сеці, якая толькі магчыма, у тым ліку ад электрычнай, то бок ён не ўключаны. Вось што гэта значыць. Вось, гэта адзіны спосаб, як абараніць ваш камп'ютар ад атакі хакерскай. Ён павінен знаходзіцца без поўнага доступу да каго-небудзь і адключаны ад сеці нават, ну, в сэнсе, ад электрычнасці. Вось, гэта адзіны спосаб, як гэту штуку абараніць. Няма іншых спосабаў. Прабіраешся проста нейкі провод у заново. Дарэчы, чалавек становіцца ва ўсім гэтым якраз такі самым слабым заном, як і заўсёды гэта было. Ён і раней быў, але жэсць. У сэнсе, ўсё для цябе канец. Оп, прызямліліся. Ёсць шляхі ўнутры транзістара. Час ад часу людзі кожны дзень, але зараз, ну, не яны самі, але яны знаходзяцца ў пастцы. Там няма ніякіх сцен, яны проста самі па сабе. Прыслухайся, можа, ты іх пачуеш. Некаторыя з іх я маю на ўвазе. Тых, каго ты ведаеш. То бок транзістар поўны яшчэ... Там ёсць яшчэ галасы ў транзістары. Не толькі гэтыя людзі, якіх мы сустрэлі, там большых. Так, ты ў нас хуценькі, так? Ты атрымаеш вось гэта. Ты атрымаеш вось гэта, і мы пачынаем проста выбухамі лупіць. Не распамся. Оп, не паспеў. Халера, ненавіжу. Мне не падабаецца гэтая механіка ў гульні з тым, што яны перараджаюцца з таго, што я там дзесьці яны померлі за экранам, і я потым павінен іх падабраць. Да. Душніць. Чаму заблакавана? Ага. Зараз проста ў мяне з бегучым білдом я нават не вельмі прабіраюсь туды да іх. І калі яна памрэ ад майго проста, ну, пашкоджання ў часе, то я нават не пабачу, што ён там помер. Вось так вось, я зараз наношу пашкоджанне, проста расцягну, ну, дот там ёсць. Оп. Яны яшчэ рэгенеруюць некаторыя з іх. Ё-моё. Не забівай мяне. Вось зноў ён рэспіцца. Оп. Так.
апошні застаўся. А, ён можа сквозь сцяну страляць? А боже, я тады магу просто стаять на адным месцы. У меня была праблема, я бегаў сцены, каб дацягнуцца да вось гэтых чалаў. Я магу ў бяспечным месцы тады стаяць і вось гэты час просто закидывать яго. Вось так. Оп. Забрали. That should do it. What do we have? О, новые здольности. Void, Call. Можно подкинуть цели. Угу. Давайте его. Пассивные слоты и апгрейд слоты. Давайте пассивный слот. If Royce can hold him off, so can you. Что скажешь, Ройс? Нічога? Усё, маўчыш? Няма чаго сказаць? Горад знішчыў, малайчынка. Маўчыць. Усё яшчэ ж жывы тэрмінал. Whatever Royce sees in this place, I don't. Абароннае паведамленне, канфідэнцыяльнае. Декодирование. Whenever people make a change, Кожны раз, калі людзі робяць змены these guys для небёс альбо мора, альбо чагосьці ўсярэдзіне, працэс робіць сапраўдную працу, небачную, behind the scenes. па-за I сцэнай. say whoever does the real work ought to get the credit. А той, хто працуе, павінен атрымліваць павагу. Put the process center stage. І я знайшоў спосаб, як паставіць працэс у цэнтры. Я хацеў, каб працэс працаваў у гармоніі. Ага, вось, окей, добра, тады працэс усё ж такі не нейкая інародная хрень. Гэта тое, на чым іх, па сутнасці, супольства было пабудавана. Толькі дзякуючы яму яны не малі ніякіх праблем. Не самы лепшы фармат для дэбатаў, але няма ніякіх дэбатаў. Мы ведаем патрабаванні. Нізкая зарэгістраваная плотнасць насельніцтва, доступ да цывільных рэсурсаў. Мне ўсё ж такі патрэбны час ад часу. Мне патрэбна святло час ад часу. Далёкасць ад адміністратыўных цэнтраў. Архівіраваць? Архівіраваць. Enough with the history. Don't like it here. Гармонія. Ну вось, калі ласка. Не, ну, тыпу, я разумею, што яго эксперымент пайшоў не па плану, Bet this leads. але як бы ўсё роўна касяк яго застаецца. Than here. The transistor. Транзістары. No idea what's inside it, really. Я нават не ведаю, што ўнутры яго, сапраўды. То альбо што. I've my theories, but У мяне ёсць мае тэорыі, that's really all they are. але гэта ўсё яшчэ проста тэорыя. I've seen inside. Had myself Я бачыў, што ўнутры, я зазірнуў. didn't see much. Але я It was like не той, каб шмат пабачыў. Это быццам бы як глядзець у нябёсы. У нябёсах шмат чаго адбываецца. Bright lights back there. Maybe it's Royce. Добра. Праходзім. Let's never do that again. Учора вылезла абнова да Windows 11. Ёсць сэнс? Я памятаю, былі навіны, што там актывацыю піратскую падрэзалі. Я не магу табе сказаць, таму што ў мяне ліцэнзія. Таму я табе не магу просто не магу сказаць, што з гэтым рабіць. this town. It changes shape all the time, right? Гэты горад, ён змяняе свой кшталт, так. Highlights rising, falling, Масты, паркі, пераходы, уздымы, падзення, at the people's whim. па жаданню людзей. Even the За зменай сезонаў, нават сезонаў, проста які яны пажадаюць. I guess I grew weary of it. І мне падаецца, я проста стаміўся ад усяго гэтага пасля пэўнага часу. All the time. Рэчы, ўсё змянялася ўвесь час. Бясконца. No views like that in town. Жесть, конечно. Каб да гораду. Так, тут мы не пройдем. Finally. Ну что, спробуем мне их билд перерабіць альбо халера з ім. Мне падаецца нармальна і так. Робім так, як ёсць. Я толькі перад гэтым зараз хутчэй ўсё будзе апошняя бойка. Я бы взяў сабе вадзічкі, то нешта млосна, вельмі горача.
Вельмі горача. Зараз буду. Так, мяне чутно, не чутно. Зараз пераправляю, зараз яшчэ мае кнопачкі былі адключаны. Гэта самае. Так, мне пакуль атрымоўваецца утрымліваць 25 градусаў у кватэры. Я зайздрошчу шчыра, таму што з кандыцыянерам у мяне зараз у хаце 28. Кандыцыянерам 28. Кандыцыянерам, які пастаўлены на 24, каб ён паставіў мне 24 градусы. Не, 28. Я просто плавлюся. Мне мозг... Мне реально, мне просто прям млосненько зараз. Я каточки просто ляжаць, я ім складана. Катам складаней за ўсё. Ну, каб вы ведалі, ну, людзі адны з самых такіх, ну, цеплакроўных, як мінімум, жывёлак, якія лепей за ўсё пераносяць гарачыню. Нам прасцей за ўсё. Трэба клапаціцца наконт беражыцця жывёлак, карацей. Ім складаней. Гэта хрэнь ім складаней пераносіцца, чым нам. Так. А коты просто адпачываюць, па сутнасці, амаль цэлы дзень. Ледзь гуляюцца, адпачываюць, набіраюцца сіл. Карацей, не проста. Так, гэта страляе... О, першы вораг, які страляе з гэтых чалоў. There's the other one. Been through worse. Так, там переключить. Так, каб больше чату было бачно. Clear. Which way? I knew Grant half my life. Я ведаў Гранта паў свайго жыцця, Persuasive man. пераконваючы, прынцыповы чалавек. Вельмі пераконваючы. I'll miss him. Мне будзе яго не хапаць. Appreciated my work. Ему падабалася моя праца, падтрымліваў мае пачынанне. Camerata. Камерата, это была яго ідэя. І ўсё было для гэтага. Усё для гэтага з самага пачатку. А потым, I'd say the рэшта ўжо гісторыя, але гэта не зусім That's праўда. not quite the case. Так, альбо направо, альбо ўлева. Невялікая розніца. Так, што там яшчэ? I found it. Дзе я знайшоў гэта? Дзе я знайшоў гэта? Чаму? Я знайшоў гэта Ларк. Я не ведаю, што такое Ларк. Right around here, geographically Прямо тут, speaking, калі казаць геаграфічна. geography was only one small Але геаграфія была толькі адным малым фактарам. math, Была таксама матэматыка, a lot of math. шмат матэматыкі ўключана ў гэта. Entirely my
myself. Я быў не сам з сабою, калі я знайшоў гэта, я павінен сказаць. Sometimes I think Час ад часу я I думаю, didn't find it я нават і не знайшоў гэта. Хутчэй, гэта наадварот. You understand? Разумееш? Maybe it was looking for someone like Магчыма, яно шукала кагосьці падобнага на мяне. Сёння я буду зноў адпраўлюся. У гэты раз я 100% упэўнены. І мне ўсё, я ва ўсім разабраўся. Заўтра я таксама пабачу. Цудоўныя часы. Цудоўныя часы. Either way, now you're stuck with it. Ну так, на гэтым усё і захрасла. Other way now. Hey, look. Бэкдор. І можна далей, і можна ўверх, так? What do we got? Дайте-ка момент. Паведамленне сваё выключу, таму што перашкаджаюць. Так. All the camera had as targets. And me. funny things А, about the transistor. цікава рэч наконт транзістора, Let's see. на які побачимо. Get in, but you can't get out. Ти можеш трапіти туди, але не можеш вибратися. Get in, but it's a Ти можеш трапити, але гэта дорога ў один бок. Дорога ў один бок. Яна так, як кантрі. visit you. А, ти не просто приходиш туди наведатися. Ти приходиш наведатися назавсюди. What do they know anyway? Так. Вось, зникло некалькі людзей, я так разумею, яны былі адпраўлены ў транзістор. Цікава, што за место кантрі гэтае. Чаму яна ў один бок толькі працуе? Мы зараз дадатковыя іх кантры адчуваецца як раі. Ну так. Так, я згодны. Я не буду рабіць зараз гэтыя тэсты, таму што яны займаюць час. Я ўжо імкнуся да канцоўкі. Ready for us, Royce. І мне няма неабходнасці мацаваць узроўні, таму што па сутнасці самае неабходнае я ўжо прамацаваў. Is the transistor's true purpose. І гэта, я думаю, самая галоўная мэта для транзістора, яго прырода. Repeat that. І ён не паўтарыў. This is something. There you are. О, я тут замкнуты. Так. Куткі. І один нябачны. Да, а два нябачных. Мне зараз можа варта сканцэнтравацца. А, вось толькі один выбух. Мне зараз сканцэнтравацца толькі на тых, каго я магу атакаваць, астатніх забіць. А, яны становяцца нябачнымі для ўсіх. Чаму ты нябачныя хуткі? Это ж не шчыра. Да блин! Да, ё-моё. Ён зараз адрэгенерую поўнасцю. Што за лухта? Гульня, гэта не шчыра. Што пачалося? А ну-ка, иди сюда, иди сюда, иди. Ось, помер. Three still up. Так, я не... Так, і вибухами яго б'єм. Beautiful. А чаму ён паказвае... А, ён хутчэй за ўсё вось за гэтага паказвае. Блин. Там просто не бачна яшчэ зону атакі гэтай. Ось так. Мне патрэбна гэтую рэгенерацыю кудысьці ў нешта іншае запихнуць, таму што інакш лухта нейка атрымліваецца. А, ни холера не регенерую, можно сказать. Вітаю, мои хозяйки, вітаночки. Есть у меня подписка PS Plus, ёсць, але яна альбо ўжо скончылася, альбо скончыцца літаральна ў бліжэйшыя там дні 10-15.
Я адмяніў сваю падпіску, але яна ў мяне была аплачана да жніўня. Такая штука. Таму яе вось яна выгасне. Ось, тому што я літаральна не карыстаюся. Ну, прям мала карыстаўся за апошні год. У асноўным з-за таго, што я стрымлю. І стрымлю з кампам. Вось. І калі я праходжу штосьці на PlayStation, гэта звычайна вялікія тайтлы. Мелкія гульні я гуляю з кампа ў любом выпадку. Ось такая штука. Не ждаеш вечар Big Walk пабегаць, калі яна яшчэ ёсць? Я, на жаль, увечар заняты. Ну, прям мяне ўсё поўнасцю, я да поўначы заняты. Калі не пазней. І потым трэба спаць, і потым трэба на заўтра... ну, потым патрэбна рыхтаваць на заўтра стрым, і потым заўтра стрым, так што не, там нават і паўгадзінкі не знойдзецца. If you can hear me. Welcome. Welcome. Well, come in, come on. Вось он, гэта чел. Вітаю. Arms, as you can see. Як ти бачиш, я не узброєна. Safe in here. Я тут безпечно. Односно безпечно. Yeah, at least for now. Як мінімум зараз. Here's the thing. Ось яка справа. If the transistor doesn't go back in Калі транзістор не вернецца ў калыску, тады чаму бы ты, я, чаму бы мы не былі бы нічым пэўны час. Ты, я і рэшта гораду. Калі вам падаецца, я дзіўна перакладаю, ён рэальна дзіўна размаўляе. don't let my work go to waste. Калі ласка, не дай маёй працы I'm being знікнуць. reasonable. Я спрабую быць пераканаўчым. Ну, я спрабую, каб гэта мець сэнс. Full disclosure here, which is І вось поўная ідэя. Я абсалютна ўпэўнены на 100%, што гэта спрацуе. work, which is transistor plus cradle. Таму што што значыць транзістар плюс калыска, значыць больш працэса. Business. Okay? Што значыць больш працэсу? Я не жадаю гэтага. At a time. One topic at a time. Чел, а можна тебе як тебе послать нахрен? Где тут кнопка? If this was all just some kind of ruse on my part, I mean, how base? Why would I lead you all this way? I'll level with you. Yes, I would like it back. I'd very much, if you must know, but you know what? At this point, I would settle for not being wiped out of existence. Чел, где кнопка, как послать тебе нахрен? Я не жадаю тебе больш працэсу ствараць. Wait. But the process, as you can see, patience isn't one of its virtues. Always busy. Busy. Где кнопка? У Cradle. Sit then. Не, так я ждаю адмовіцца. What you have to do. Ён сказаў, што у калыску, калі размясціць, будзе больш працэсу. It's why we're here. Ты ўпэўнены? All this way for a reason. Мы прыйшлі разабрацца з гэтым чэлом. Just get it over with. Это не варыянт. Добра. Я, можа, не зразумеў. Ён сказаў фразу пра тое, што калі размясціць іх разам, то будзе больш працэсу. Look, no matter what happens, just Чтобы не здарылася I проста. love you. Я цябе кахаю. You know that, right? Ведаеш жа гэта, так? It's time. Надышоў час. Bye for now. Пакуль бывай. But I will see you again. I will see you again. I know you can hear me. Я ведаю, што ты можаш I won't пачуць let мяне. you go. Я цябе не адпушчу. Застанься са мною. Stay with me. Застанься са мною. Let's see. The good news. Давай паглядзім. Добрыя навіны. Process Працэс, мне падаецца, мы з ім разабраліся. ended. So Трымалі яго. the town is Так што з горадам павінна быць усё ў парадку. It's just well. Someone's going to Ну, яго проста прыйдзецца камусьці перабудаваць. flew a little close to the flame there, so Так што мы набыліся занадта блізка для полымя, так што not there. мы тут, а не там. We're stuck. Мы захраслі. And І, на жаль, fortunately, the only way back. адзіны шлях назад, і пра які я ведаю, гэта... Let's get this Давай-ка разберемся з гэтым. pleasant. Што? Мы павінны з ім змагацца? Што за лухта? Я не жадаю з ім змагацца.
Мяне канфузіць зараз канцовачка трохи. Я не разумею. Хто разумее, патлумачце, калі ласка. Так, я зараз падцягвалку. Ось гэта стан. Станлок свой сабраў. Потым для вялікай колькасці ворагаў вось такая штука, выбухоўка. І пакуль усё, рэжым, гэта я яшчэ падумаю. Мне спатрэбіцца маскаванне. Ось яно. Я цягнулася, але я памятаю, што гэтаму апошняму трэба тут даць трэнзерэй. Але апошні гэта мы з гэтым самым, з Каханам застаемся, не? Ну мы з Каханам унутры транзістара і зараз будзем змагацца з ім. Не? Это ж яго голас. Это апошні з камеранты. Гэта апошні з камеранты? Гэта ж не яго голас. А наш усё яшчэ ў мячы. Ты ўпэўнена? Ён размаўляе як наш гэты чал. Ну ладно. Я, можа, не зразумеў. Так, не, вось давайте ліч. Так, вось замест гэтай штукі прабяром. Так, чекай, не то. Ставить вот этот лич сюда. Давайте пинг. Лучше кулдаунится. У нас яшчэ ёсць вот эта выбуховка, и можно апошні слот поставить. Можно пассивку, в принципе, поставить, потому что я мало таким користаюся. Ось так зробимо. Нехай буде. Ну що, хто перший починає? Це його голос. Ройс. Ну так. Это все. Чому його... Яго свой транзістор. Чаму яго транзістор падобны па голасу на... Просто яго голас реально... Не ведаю, карацей. Голас у яго нешта падобны вельмі. Вот это мне цікава. Я магу яго застанлочыць тое, што я рабіў з ворагамі? Так, я магу застанлочыць. Не магу. Ён уходзіць у транзістор. Ну, у ход свой. Чекайте-ка, што? Ён нешта не можа вырашыць сваім ходам. Так, нешта мало здоров'я. Ну иди сюда. Блин. Не-не-не-не. Я нам взломал одну штуку. Так. Я не бачность не поспел поставить.
Блін, шкода його не станлочить, було б весело, правда. О, спрацював кіл. Remarkable. Блін. Просто насамрэч перамагае той, у каго білд больш. Ну, кстати, больш мацней. Блін, ён паспеў раней. Зараз мне зламае эту штуку, так? Last chance. О, маска знікла. Усё добра. Мы перамаглі. We got away. Ми We вибралися. got away. Ред, ми вибралися. Now you're here. А зараз ти тут. And me. І я. І усё. That's it. Є, ми можемо перебудовувати город назад. Відновляти від процесу. This whole town. I guess it's yours now. A blank canvas. And you still have the brush. Better you than the Camerata. Мне цікава, калі жыхары гэтага гораду. І там ужо была гаворка, што ў каунтрі можна пайсці толькі адзін шлях, немагчыма вярнуцца. То ў гэтым горадзе што нікога не засталося. Start. І ніхто і не трапіць сюды. Fit some gold muck. Junction jams. All the drinking joints in the canals. What are you thinking? А дзе була кнопка спяваць? Тап, по-моему, была, не? Чаму яна не працуе? Не працуе, ні халера, нельга спяваць. Hey. Oh. Look. О, Not anymore. I'm still with you. But I'm not getting out of here. Red. Hey. What are you doing? Wait. Wait, what are you doing? Red. о. Don't you do it. Don't you dare. Don't do this. Please. If you do this. Red, please don't. Wait. Red. Red. Вау. No, Red, no. No. Seconds march into the past. Капец меланхоличная гульня. Прям. Ух. Just like that, they're gone. The river always finds the sea so helplessly, like you find me. We are paper boats floating on a stream, and it would seem we'll never be apart. I will always find you, like it's written in the Кайфы. stars. You can run, but you can't hide. Try, like the moon that makes the tides. That silent guide is calling from inside.
it's pulling from different poles with no control. We'll never be apart. I will always find you like it's written. Кантры гэта падобна, але ну зноў жа паразуменне, што такое кантры у мяне я не ўпэўнены. Я ўсё ж таки думаю, што гэта рай, ну тыпу умоўны. Просто у іх сусвеце іх сусвет, мне падаецца, ну сімуляцыя. І магчыма яны, калі паміраюць, адпраўляюцца проста ў іншую сімуляцыю. Можа быць, это розныя ўзроўні сімуляцыі, хаця ну, гульня не тлумачыць, як гэта працуе. У любым выпадку яны засталіся разам. Ну, як бы мы дакладна гэта можам сказаць. Я думаў, што кантры гэта офлайн. Пытанне, я не ўпэўнены. Я не ўпэўнены. Проста гэта дакладна месца, вось гэты горад, ён нейкі незвычайны. Горад, з якога нельга сысці, таму што калі бы атрымалася бы... Прабелы гэта добра, не трэба тлумачыць усё. Так, згодна. Галоўнае, каб прабелы былі у правільных месцах, а не там, дзе ну, зусім незразумела становіцца. Таму што асноўны сюжэт усё роўна корань як бы зразумелы. Яны засталіся разам. У якім бы выглядзе гэта не працавала, як бы сусвет гэта не працаваў. Таму што гэта гісторыя не абавязкова пра... Гэта цікавы сусвет, але гісторыя не зусім пра сусвет. Ось. Таму нейкія незразумелыя дэталі, у іх трэба самому разбірацца і прыдумваць, дадумваць. Ось. Я так разумею, што гэта New Game Plus, можна пачаць рэкурсію, і выйсці ў абалонку гэта выйсці з гульні. Ось. Я абіраю Exit to Shell, таму што мы, па сутнасці, скончылі гульню. Дзякуй за тое, што скарысталіся транзістары. Опцыя рэкурсіі будзе даступна, калі вы вернецеся. Вылагініцца зараз, так. Цудоўна, цудоўна. Глядзіце, што зараз зробім? У нас яшчэ даволі шмат часу, у нас 2 гадзінкі яшчэ амаль стрыма. Я нагадываю, які ў нас план далей. Мы заўтра будзем гуляць у Roller Coaster Tycoon, калі ў мяне ўсё будзе добра з захопам. Я спадзяюся, ніякіх тэхнічных праблем не будзе. І план такі, што у пятніцу мы ўсё яшчэ, я думаю, я думаў на працягу стрыма, я вагаюся трохі, але думаю, што варта пакінуць, проста каб знізіць колькасць налад, якія патрэбна рабіць. У пятніцу у нас будзе топ-1, як мы звычайна робім, і наступны тыдзень у нас паруляецца. Зноў жа, акрамя пятніцы. Ну, пятніца у нас ўсё яшчэ застаецца замацавана за топ-1, так што галасуйце, закідвайце пункты. Наступны тыдзень у нас атрымліваецца паруляцы. Гэты тыдзень скончыцца як звычайна, нічога новага. Вось, і праз тыдзень у нас будзе топ-1, то бок зноў жа па галасаванню, але кожны дзень у нас будзе топ-1 абірацца і перамагаць топ-1. Вось, і пасля гэтых 2 тыдняў мы ўжо потым будзем гуляць у гэты самы. Будзем гуляць у кантрол. Пачнем праходжанне кантрол поўнасцю ад пачатку да канца. Яшчэ, ну, паглядзім, так. Кантрол у мяне дзесьці ёсць, дакладна я набываў яго і нават прайшоў дзесьці палову, але не скончыў. Тады, калі ён яшчэ выйшаў, гэта на выхадзе было. Таму сюжэт я памятаю так сабе. Плюс у нас быў праведзены Alan Wake 2, і мне цікава, як это ўсё спалучаецца. Мне цікава было б прайсці кантрол, і можа быць усе дапаўненні, якія ў яго ёсць, таму што там ёсць дапаўненні на Alan Wake, якія перакідваюць, скажем так, дапоўніць сусвет Remedy Entertainment хацелася бы. Я ўсё яшчэ лічу, што гэта самая прыгожая гульня ў Supergiant. Давайте, я думаю, у мяне быў перамог Pyre. Візуальна, я думаю, для мяне Pyre больш прывабны.
Вось. Наколькі я ненавіджу геймплей Pyre, настолькі мне падабаецца яе знешні выгляд. І музыка. Музыка Pyre просто. Прям кайф. На візуальным баку абсалютна нешта незвычайнае. Так. Комплексна, у сэнсе таго, калі ўсё цалкам успрымаць, так? Таму што ў Pyre канкрэтна кантраст, знешні выгляд, музыка, геймплей, музыка, персанажы і потым геймплей, які вельмі цягне ўсё ўніз. Ён збівае, хаця столькі шмат пазітыўных бакоў як бы ёсць. Ось. Ну так, што яна вельмі цельная. Тады так, транзістор вельмі цельная. Ось. Я бы, можа быць, сказаў, што, ну, мне падабаецца Hades за тое, што там ёсць усе гэтыя элементы візуальныя, музыкальныя, і пры гэтым ёсць вельмі моцная геймплейная частка. Hades, мне падаецца, самая моцная з іх гулень. Абедзве часткі, што першая, што другая, яны прям, скажем так, апафеоз іх працы. Supergiant Games. Мне вельмі падабаецца, што з кожнай гульнёй бачна іх прагрэсія, хаця яны пачыналі адразу ад вельмі высокіх, ну, з вельмі высокага ўзроўню. Это прям круто. Так. Я зараз Divinity запускаю і зараз вам... Што мы зараз будзем рабіць? Гэта тое, мы прайшлі Divinity Original Sin 2. Мая ідэя ў тым, каб проста дабіць канцовачкі, таму што ў мяне нейкая дзіўная штука адбылася з канцоўкай Divinity Original Sin 2. Канцоўка, быццам бы мне далі не тую канцоўку, якую я браў. То бок з варыянтаў таго, што я рабіў, быццам бы мне проста падсунулі не тое, што я браў. Вось такое адчуванне. Можа быць, гэта баг, можа быць, гэта гульня нешта ляснула. Але я жадаю паглядзець альтэрнатыўную канцоўку, якую я не браў. Там ніякай бойкі не будзе, мы проста робім іншыя варыянты ў дыалогах і проста размаўляем. Гэта можна даволі хутка прайсці. Я буду ацэньваць, тыпу, ці той же самы дыалог я бачу і будзем ісці далей. Ну, вось. Калі зараз скончым яшчэ раней, то я нават не ведаю, чым мы займемся. Ну, таму што яно, залежыць ад таго, як я хутка буду перакладаць і што будзе адбывацца, яно будзе... Я ж змяніў тэмп. Ну, тыпу... Што такое Twitch? Я змяніў... Зараз мой кубачак свой перагарнуў. Я ж змяніў катэгорыю. Ну, што ты змяніў? Проста ўзяў, пераключыў мне назад катэгорыю. Ухтанейка. Так. Катэгорыю я змяніў, зараз захоп гульні уключыць. І трэба яшчэ вады, таму што мне прям лосна, я прям... Мне голова болець. Ну, типу, прям раздувае яе. Некомфортно. А вот не боліць, я бы сказаў, хутчэй такое, типу, млосна, не... Такое, нестабільна неяк. Што адбываецца з шатаутамі? У сэнсе? Неяк. По сутнасці, я зараз жадаю, ну, в прынцыпе, сэнсу абіраць адны і той же варыянт. Мне паказвае 3 шатаута Міхасю. А я не бачу ніводнага. Я реально не бачу ніводнага. Это падзея на караблі. Almira pouts in disappointment. Oh, no matter. We'll always have our first kiss. But a girl. Добра. Так. Гэта канцоўка моя. Давайте зараз загрузімся роўна ў момант. Вось гэты. У цябе ўсё яшчэ не паказвае шатаутаў, так? Так, я думаю, што проста аддаць усім крыніцу. Ну, гэта мой альтэрнатыўны варыянт. Не, я бачу шатаут толькі даўно. Ну, типу, ён раней быў выданы. Так што не, шатаут ёсць адзін. Так, глядзіце, гэта мы сядзім на троне і атрымліваем сабе варыянт атрымаць боскасць, я абраў. Так? І можна аддаць крыніцу ўсім людзям. Глядзіце, якая справа. Ёсць варыянт дазволіць сабе і ўсім у сусвеце быць пазбаўленымі ад крыніцы. Так?
Гэты варыянт я абраў. Я перамог перад гэтым Люцана. Бачыце Люцан? Непрытомны. І вось там Даліс. Вось там знаходзіцца. Таксама непрытомная, правильно? Дзе там я? Ну, я магу абраць нейкага іншага персонажа? Не магу абраць іншага персонажа. Дзе там Даліс? Вось Даліс. Так, ну яна са здароўем, але яна непрытомная. Вось такая штука. І глядзіце. Падаецца, я іх перамог, але калі абраць трэцюю канцоўку, вось гэтую, то яно чамусьці палічыць, што я абраў варыянт, у якім Даліс у парадку Люцыан становіцца тыпу галоўным, і карацей усё развіваецца ў гэтым напрамку. Вось, я яшчэ паглядзеў, што па ланцугу гулей, насамрэч, Divinity Original Sin 2, яна як бы апошняя гульня у часова. І наступны, ну, то, што там учора было абмеркаванне, Люцыан, жывы ён ці мёртвы, насамрэч, неважна для наступных гулень серыі, таму што ёсць наступная гульня серыі адбываецца праз да халеры гадоў, і я нават не ўпэўнены, што гэта за гульня. Я так і не знайшоў, я там, ну, даследаванне не да канца правёў, але ўсе гульні адбываюцца да гэтага моманту. То бок Люцыан вось зараз, ён як бы, ну, без розніцы, ён выжыве ці не выжыве. Вось, гэта не прынцыпова, яго прысутнасць абсалютна не важна. Вось, яны, канешне, зрабілі яго непрытомным на выпадак, калі ён ім спатрэбіць, таму што яны планавалі адну гульню серыі, і, дарэчы, Мелоді павінна была стаць галоўнай злачынкай у наступнай гульні, якая была адменена. Так што Мелоді, у прынцыпе, як бы там была проста адмененая гульня, якая ў 19-м годзе была адменена поўнасцю, там альбо ў 20-м, калі Ларіан поўнасцю пераключыліся на Baldur's Gate. І ў выніку яна называлася Divinity Fallen Heroes. І ў выніку яна была адменена поўнасцю. Галоўнымі героямі павінны былі стаць Іфан і Лоіс, по-мойму. Не, вось гэта два персонажы. Вось, супраць Мелоді атрымліваецца, таму што Мелоді там пачала нейкую лухту рабіць. Такая штука. Таму зразумела, чаму у Мелоді такая таямнічая мэта, і мы ні халеры не разумеем, чым яе мэта. Ну, у прынцыпе, за гульні яна проста штосьці робіць. Ось, добранька. Другая канцоўка — гэта аддаць крыніцу ўсім людзям і выпусціць святасць у сусвет. Калі ўсе святыя, то ніхто не святы. Атрымліваецца, гэта таксама, у прынцыпе, пазітыўная канцоўка, таму што калі святасць вакол паўсюль, то, у прынцыпе, у чалавецтва, ну, увогуле жывых рас, больш верагоднасць супрацьстаяць як пачварам бездані, так і дэманам, я думаю. Я, дарэчы, падумала, што была не права ўсё ж учора. Першы варыянт прама кажа стаць Divinity, але вось трэці — гэта, паходу, проста выбраць Люцыана, таму і вынік такі. Мне падабаецца выбар Люцыана, мне не падабаецца, што Люцыан у канцы стаў бы галоўным. То бок, у прынцыпе, я мог бы сказаць, што, тыпу, а давайте-ка, чакайце-ка, у мяне нешта абрываецца стрым, не? Зноў там, ну, 44 згубленых кадра, не ведаю, які момант гэта адбылося. Вось, у выніку атрымліваецца, проста калі тебе абіраць гэты варыянт, то раптоўна лічыцца так, быццам бы я мог бы не змагацца тады з Люцыанам. Калі абіраць трэці варыянт, адбудзецца ўсё тое ж самае, што і быццам бы Люцыану мы сказалі: ну добра, давай, вырубай нас, карацей, мы памрэм. Ну, вось такая штука. І нас Мелоді потым цудам нейкім вяртае. Вось, прыкладна, такая херня. Што? У мяне міргае прагляд стрыма чат. У вас таксама міргае, не? У мяне прям бясконца міргае стрым. У любом выпадку я рабіў той же самы выбар — зачыніць прарэху. Ну, ён пачынаецца проста катсцэна з таго, што у выніку не мы прарэху залаталі, а Даліс, якая мне не падабаецца. Не мы вырашаем лёс сусвета, а Люцыан. Ну, карацей, тыпу, зусім не мая канцоўка, якую я намагаўся. Ну, карацей, у мяне прагляд стрыма паказвае мне поўную лухту, у мяне чорным экран становіцца, потым зноў светлым, потым зноў чорным. Мне падаецца, твічу дрэнна. Вось, добранька. Давайте аддадзім крыніцу ўсім. Альтэрнатыўная канцоўка. Ком перагрэўся. Ком падаецца ў парадку. Гэта ў вас мігціць. Ну, тыпу, прагляд стрыма паказвае. When the dust settled,
No new divine had risen. Калі пыл апусціўся, новага святога не было. Замест гэтага ўся крыніца была выпушчана ў сусвет. Every creature to Для ўсіх людзей, для кожнай істоты, каб падзяліцца з усімі. Усе былі сталі магамі крыніцы. І аб'яднаныя людзі Ревелона змагаліся з богам каралём і адправілі яго ў самую глыбіню бездані. golden age of peace. Гэта прывяло да новай залатой эры міру і але ён недоўга працягнуўся. Power and position. Таму што шмат хто жадаў сілы і пазіцыі, зноў пачалася бойка. Крыніца, самая мова стварэння была выкарыстана да Never-ending бойкі contest for зноў. power continued. І нескончаючаяся бойка за сілу My last працягнулася. hope of ever being freed of the God King's terrible tyranny faded when the God-woken failed to seal the І ў выніку яна засталася на служэнні бога караля. In service of the king until the day I am freed, the day the God King returns. У выніку яна засталася злачынкай, умоўна. Ну, у выніку, як бы мы атрымліваем сусвет, дзе ўсе змагаюцца за сілу. Але, калі ўсе магі крыніцы, то гэта, па сутнасці, дэфолтны стан сусвету. Тыпу, усе проста змагаюцца за першасць у гэтым сусвеце, што, ў прынцыпе, звычайная херня. Ну, тыпу, то бок, усё ператварылася ў звычайны сусвет. І вось гэтая канцоўка была адзіная, якую я адразу вырашыла, што хачу менш за ўсё, бо моя мізантрапія кажа, што даваць людзям уладу дупа, і я не памылілася. Ну, глядзі, зараз гэта літаральна стан сусвета дэфолтны. Тыпу, у цябе няма аднаго тырана, у цябе, ну, людзям прыходзіцца дамаўляцца паміж сабой, каб існаваць. Malady stands tall and Ну і людзі перасталі быць гэтымі самымі баначкамі для крыніцы, для багоў. Хаця богі ўжо ў выліку ў любым выпадку знішчаны, я так разумею. У маёй проста версіі падзей богі былі пераможаны. Я не ведаю, ці можна тут зрабіць так, каб яны былі не знішчаны ўсе. Гэта таксама я не вельмі разумею, гэта што які кананічны вынік у выніку. Тыпу, у маёй версіі падзей багоў няма. Няма багоў, няма гэтых самых. Уся сіла ўлада ва ўсіх, і, ну, вось у гэтай канцоўцы. Яно як бы ўсё дрэнна, але мне падабаецца трохі больш, чым папярэдні варыянт. Мне вельмі не падабаецца, калі ўсё вырашаў бы адзін Люцыан. Люцыан, які сам жа і вырашыў за ўвесь сусвет, што ён загенацыдзіць да халеры насельніцтва. А чмурыяны чэл, які, ну, я выратую ўсіх, замест таго, каб даць сілу ўсім, калі ўсе мацней сталі. Вось, ты ў любым выпадку іх знішчаеш. Добра, окей, гэта зафіксаваная падзея. Атрымліваецца такая як бы лухта, што зараз усе сталі мацней, і зараз усе могуць супрацівіцца дэманам і богу каралю. Вось, ну, як бы яно ў выніку аб'ядналася, і чалавецтва, ну, не чалавецтва, а ўвогуле Ревелон стаў мацней як сусвет. Унутраная бойка за ўладу, гэта, канешне, а тыпу пры Люцяне такога не было. Пры Люцяне такая ж халера была, усе паміж сабой змагаліся. Так. Молоді стаіць ганарліва. Так. Это уже было? Я бы сказала, што ты мне вінны, але навошта казаць пра відавочнае? Так, можаш прыглядзецца. Гэта апошні раз, калі мы адзін аднаго бачым на даволі доўгі час. У мяне шмат планаў. Зараз, калі няма новага святога. she drums her fingers testily on her crossed arm. Яна б'е пальцамі па руках. Уся гэта праца. Усе гэта намаганне кінутыя ў бездань. Так. Сказаць, што сусвету лепей без усемагутнага тырана. Гэта тое самае, як цяпер усім даць агністрэл. Не, я скажу, што не. Гэта каб усім даць тое ж самае, што зараз ёсць. Ну, вось, я не скажу, што тыпу усяму насельніцтву, а наадварот, тыпу сусвет дагэтуль меў аднаго тырана на ўвесь сусвет.
Так. І пад ім былі мелкія тыраны, якія біліся паміж сабою толькі таму, што ён дазваляў некаторым біцца паміж сабою. Ну, для мяне так гэта выглядае, тыпу, о, я тыран, але я вось у мяне яшчэ ёсць мой набор людзей, ну, там, маіх там падпарадкаваных, якія, тыпу, якім я магу загадваць, што пажадаю, так? А зараз у выніку, тыпу, мы, па сутнасці, трапляем у сітуацыю, якая звычайны наш сусвет. Ну, глобально, потому что все однолького поднялись по силе. Без розницы. Абсолютно без розницы. Огнестрел просто можно одобрать, крыніцу не одобрать. Ось. Частка людей будет скористаться им рационально, а частка просто дебила. Ну, пэўны хаос будзе, на першы спачатку, калі люди не зразумеюць, што сітуацыя не змянілася. Ну, типу, мы захавалі іх статус-кво. І он той же самы, ну, у аснове сваёй, наколькі я гэта бачу. Так, сказать, что света лепей без тырана. Сказать, что выглядае так, что яна хотела нам дапамагчы толькі для сябе. Сказать, что гэта вельмі не вельмі ўдалае параўнанне. Так, спытаць, як я атрымалася рамантаваць для помсту. Давайте спытаць, што лепей без тырана. Ты зараз гэта кажаш. Побачым, як ты будзеш сябе адчуваць, калі ты зразумееш сапраўднае паразуменне таго, што такое сусвет напоўнены магамі крыніцы. Просто я прапанаваў мой першы варыянт, я не лічу гэта вельмі дрэнным варыянтам, але папярэдні мой мне падабаўся больш, просто праблема была ў Люцыяне. Тыпу, які ўсё роўна ўсім будзе казаць, што рабіць. Гэта той самы Люцыян, які вырашыў знішчыць да халеры раз. Таму што, бачыце, яны нарадзіліся неўдаламі, давайте знішчым нахрен цэлыя народы. Вось, ну, просто не пашчасціла, вось, яны не такія, якім хацеў, якімі Люцыян іх бачыў. І таму я лічу, што канцоўку, якую я жадаў і якую немагчыма атрымаць у гульні, тая, якая бы мне спадабалася. У выніку ў гульні няма канцовак, якія мне падабаюцца. Вось, яшчэ адзін, давайте зробім лепш. Так. І маё меркаванне вось такое, што гэта самае, Люцыян не павінен кіраваць гэтым усім, але гульня не дае абраць варыянт, які я жадаў бы. Я жадаў бы, каб Люцыян не станавіўся галоўным у канцы. Табе літаральна сказалі, што як толькі агульны вораг знік, людзі перастараліся паміж сабой. Так. Гэта так людзі робяць. Тыпу... тыранія замест лакальных спрэчак, гэта такі сабе, ну, тыпу, адно херня. Просто з тыранам у вас, ну, цудоўна, у вас есть адзін тыран, але вы нават не абмяркоўваеце свае праблемы. Вы заняты тым, што вы змагаецеся з тыранам. То бок нам патрэбна тады чалавецтву бясконца даваць аднаго нейкага тырана, за якім чалавецтва будзе змагацца. Вось, тыпу, такое. Гэта ж таксама лухта. Ну, тыпу, які сэнс? Праблему можна вырашаць толькі тады, калі ты рэальна займаешься тымі праблемамі і розніцамі паміж істотамі, людзьмі, расамі, неважна, што у вас. Калі вы рэальна разбіраецеся з гэтымі праблемамі, а не спрабуйце аб'ядноўвацца супраць большай праблемы, чым тыя праблемы, якія у вас ёсць. Гэта сакрыццё праблемы, а не яе вырашэнне, на мой погляд. Ось. Так. Ладно, я знайду іншы шлях. У мяне заўсёды атрымліваецца. Это то же самое? She looks you up. I guess this will have to take a moment, why don't you? Relax, enjoy. I certainly plan to do the same. The same way I do everything, of course. Demonic guile. Oh, I don't know. Around and about. Perhaps our paths will cross again until we find... Добра. Тут, па сутнасці, нічога, асабліва нічога новенькага, яна просто пакінула каментары пра тое, што на нас выратавала. What good is it to be God-woken when Source is now a free-for-all, and there is no divinity to be had? Ну, каб паглядзіце, каго кот прыцягнуў, Бога абуджаны, але які сэнс у тым, каб быць Бога абуджаным, калі крыніца зараз даступна ўсім, і святасці няма ні атрымаць ніякую святасць. Так. Ну, як бы наша групоўка богаабуджаных зараз нічым не адрозніваецца ад усіх навокал. Вось і ўсё. Мы былі асаблівымі, зараз мы не асаблівыя. Няма асаблівых. Усе асаблівыя. Так. Нарэшце мы вольныя. Don't fool yourself.
In the absence of a master, Не падманывай сябе. У адсутнасці спадара спадар уздымецца. power to be had. Кароль, бог. Тут усё яшчэ ёсць сіла, якую можна As long атрымаць. as there is power, there is Пакуль conflict. ёсць моц, ёсць канфлікт. It is but the dream Крыніца of an ўсім. idiot. Гэта Wait, мара finds his ідыёта, wrists in shackles. які хутка знойдзе свае рукі ў ланцугах. In that sense, I suppose У I гэтым should look сэнсе? upon it all as an Ну то бок яго пункт у тым, што ланцугі просто мы памяняем тыпу ланцугі адны на другія. Вось такая яго думка. В этом сэнсе я не думаю, што трэба глядзець на як на магчымасць. Людзям падабаецца, каб над імі хтосьці стаяў. Яны моляцца, каб імі кіраваў кароль крыніцы, так падобны на мяне. Ну вось ён тыпу ён першы ў чарзе на тыраны, так? Вось мы прыгожнікі чэрапа неразумны. Я не лічу гэта, я не бачу ўсё яшчэ праблемы. Гэта тыпу баяцца святла, таму што лепей сядзець у сваёй пячоры, нікуды не вылазіць. Для мяне гэта цемрашальства нейкае. Нам так добра было з нашым тыранам, навошта нам пазбавілі тырана, нам не падабаецца. Вось што я чую. Вось, яго хреновіну. Так же файненько, як же цудоўненька, просто наш тыранчык цудоўненькі быў, як же дрэнна без яго, вось гэта, што я чую. Вось. Бо людзі, якія проста сруцца паміж сабой, людзі атрымалі боскую сілу, срушыліся паміж сабой, гэта не адно і тое ж, і наступствы розныя. Але, гэта так. То бок, сусвет пад большай, скажем так, кожны можа зарабіць больш. Але, як сказалі, нават жывёлкі ўсе атрымалі такую ж сілу, я так разумею, што раслінкі таксама. Калі размеркаваць усё абсалютна такім жа чынам, мы не змяняем статус-кво. Абсалютна. Просто пакуль людзі разбяруцца са сваімі новымі здольнасцямі, будзе пэўны час такое. І вавёркі, так, усе атрымалі крыніцу. Там сказалі, што ўсе атрымалі крыніцу. Гэта не толькі самяротныя расы, а ўвогуле любыя істоты. Абсалютна ўсё атрымала крыніцу. Калі гэта атрымала яшчэ, там, умоўна, я не ведаю, крыніца можа быць у зямлі. Галоўнае, каб не разбурылі сусветы гэтым. Вось такое пытанне. Я не ведаю, як гэта працуе дакладна. Таму што, як працуе крыніца, мне ўсё яшчэ не зразумела ў гульні. Гэта адначасовая душа і сродак для стварэння, і дзе межы гэтай крыніцы абсалютна незразумела. Гэта як межы магіі. Але яны знішчалі сусветы дагэтуль без магіі. Іх нармальна атрымлівалася. Так, кароль крыніцы, то бок ты жадаеш быць чырвоным рэксам, гэта наступным бракусам? Калі ласка, я не дилетант. Ён уздыхае. Так, што выглядае па выгляду спакою яго. Але сур'ёзна. Але мы занадта доўга падарожнічалі разумам, каб спрачацца. Мы же не разыдземся па дрэнаму, так? Де ён адпраўляецца дадому? А тое ж самае тут? Зараз я яму нос біць не буду. Просто закаціць свае вочы, ён нам прапануе зноў быць як у рабом. Але куды ты ідзеш? Ні ў каго няма ніякіх манер. Ага. Чырвоны прынц з сабой застаецца. А от апошні момант. Паглядзім зараз, што мне пакажа, як будучыню. A world full of sorcerers. That's quite a thing. But don't worry, darling. You're still special to me. Reform my ways. Her eyes flick down to your mouth. I'll mirror. Oh, no matter. But a girl needs some fun. Тут нічога новага. Фенікс. Нішто мяне больш не стрымае, добра. So, a world full of sorcerers. What do you make of it? I suppose that's a death sentence for Fort Joy. Though I guess it wasn't all bad. I met you after all. And look at everything we've done. I don't know if anyone's free of anything once and for all. But I'm bloody thrilled to get loot, play. So, Chief, I guess this is it, right?
Well, I mean, if you want, maybe. I still love you. As she turns from it, suddenly it's See you around. Зноў ўсё ж таки гэты момант з дэманам у яе застаецца, то бок ну гэта не ўплывае ніяк. То бок гэта не важна тое, што сусвет дэманаў крыху наблізіўся ў іншай канцоўцы, гэта не дапамагло. Дарэчы, наконт агульнага ворага я нагадваю, што дэманы ўсё яшчэ нікуды не падзеліся, пачвары бездны нікуды не падзеліся. Хаця і сусвет змог ацалеў толькі дзякуючы таму, што ўсе маглі змагацца. Так. You're well. Honestly, Quercus, some creature. A huge of the cat. Quercus! Please have a lit. This they summoned the great. That is the future Quercus and I have ahead of us. We no longer need the honor. I do come. The cat. Добра, тут так само нічога не адрозніваецца. Bold move, I'll grant you that. I didn't think anyone. Серлора выратаваў сусвет ад вялікага жолуда, і мы павінны быць яму ўдзячны, у яго свая ўвогуле лінейка сюжэтная. Пакуль ён не ўпэўнены наконт стану сусвета. Or perhaps you've bestowed great power on undeserving children and turned them loose on each other. Магчыма, мір застанецца і ўсе будуць на роўных, альбо магчыма, ты даў велічэзную сілу на дзяцей, якія гэта не слугоўваюць, і пераціў і вызваліў іх, каб яны біліся адзін з адным. Time will tell, I'm sure. Ну, паб'юцца і потым супакоюцца. Раней ці пазней. Можа быць. Паглядзім. That is the question, isn't it? How does one top the greatest feat of neck? No, Так, of далей, course добра, I ён tell. адпраўляецца ў іншы сусвет, гэта мы ведаем. Ифан? Ifan beams at you, his blood-streaked face more jubilant than you've ever seen. О, зато Ифан шчаслівы. Pulls you into a bear hug, clapping you on the back. Абдымае нас. У нас трымалася. Усё было супраць нас. Але богі былі супраць нас, і ўсё яшчэ у нас атрымалася. Reaches out his hand to grasp yours. Ён цягне сваю руку, каб паціснуць тваю. In the air all around you. Крыніца трымціць паміж вамі і ў паветры вакол вас. Свет змяніўся. Зараз мы штосьці пабачым. Зараз мы пабачым, што адбудзецца, калі ўсе маюць сваю святасць. Скажи, што нам вельмі цікава, што будзе далей. Мне таксама. Я ведаў гэтага самага першага моманту, як цябе сустрэў. Я ведаў, што ты асаблівая, і гэта даказвае. З сусветам, які поўны магаў крыніцы. Мы павінны... Ну, з пачарам бездані будзе скончана. Так. Ifan nods, but his mind is elsewhere already. Ифан ківае, але яго розум дзесьці яшчэ, ён выглядае па-іншаму, нейкім чынам. Нам спадараюцца прыпасаў. Сталь, выкаваная з крыніцай. Баявыя совы. Цэнтральнае камандаванне, з якога можна, ну, новых людзей далучаць. Як гэта? Неважна. Што ты думаеш? Цяркс падыдзе да гэтага? Гледзячы на цябе, ён смяецца і хістае сваёй галавою. Старыя звычкі хутка не сыходзяць. Але я думаю, што гэтым пачарам бездані будзе яшчэ больш складана. З гэтым Ифан салютуе табе. Ён насвіствае свайму воўку і адыходзіць, каб зрабіць падрыхтоўку. Окей. Вось навошта мы гэта зрабілі, ну. It gives me almost as much pleasure to speak to you as it does to be whole again. I will always be an ally. I am at the ready. Добра, глядзім зараз канцовачку ў сэнсе таго, што зараз там будзе кат-сцэна, якая распавядзе больш дэтальна пра ўсіх персонажаў. She is full of surprises. My wood was splintered. I feel... You look out to the endless beyond, and with a start, you realize where you must go next. Добра, The world глядзім. is at peace, at least for now. With its significance as the seat of divinity diminished,
Arx fell into decline. Угу. In 7 generations, Арк стаў у заняпадзе, таму што ён бочны цэнтр святасці гэтай. Ну, типа, не збіраюцца людзі, паломнікі там. As the lizard kin of the ancient empire. With power spread equally throughout the world, the advantage lay with those who knew how to steal it. And at this, the lizards excelled. Яшчараў перавага, таму што яны ведалі, як красці крыніцу. Justinia returns to her throne. Under her rule, the dwarven kingdom prospered, until 2 years later, a jealous lover stabbed her in Тую the heart каралеву with a ўсё яшчэ так жа забілі у выніку, там каханы прыбег ды зарэзаў яе. With their power returned, the elves reclaimed their lands from the death fog. З сіламі, калі сілы іх вярнуліся, эльфы вярнулі свае землі ад тумана смерці. Яны разбіліся на две фракцыі. Адна хацела вярнуць дрэвы, другая вяртала саенаў, ну, гэтых прадбачачых нашчадкаў. A dwarven joke did the rounds. It ends with the punchline, so Lucian dropped the death fog on them again. And in a dark forest on the far side of a desert, well beyond the high seas, the Black Ring came together once more. The island of Fort Joy, the old redoute of the Source King Brachus Rex, was turned over to the people of Driftwood to use as they wished. They turned it into a holiday resort. Reaper's Coast prospered. The fisheries returned, and the fertile farmlands produced the greatest harvests the surviving farmers had ever seen. Blood Moon Island became particularly fecund, its soil producing the Пакуль што, у прынцыпе, асноўна ўсё тое ж самае. Адзінае няма люцыяна і ўсё. delicacy across half the world. The black pits took fire. The oil there burns still. Driftwood became a center of industry, trade, and transport. Lohar became mayor, and Brayton Barnes grew rich until, after a public argument over import duties, Barnes died in an accident, buried under several tons of fish, and also stabbed in the back with a gutting knife. Гэта фраза мне падабаецца з тым, што мэра там абралі, і мэра, типу, кинули на яго рыбу і потым яшчэ і зарэзалі. Tavern finally returned to the ancient Lizard Empire, there to found the newest and most popular of all the houses, the House of Love. Ось гэта гачала, я не памятаю. Лейган, гэта падаецца той, які персонак усё шукаў, ён амаль упашчы ў пачвары залез за персонкам. Падаецца, прыгадаў яго зараз, другога разу. Вітаю рейдераў, вітанкі. Эльфы просто, можна сказаць, капзда эльфам. Ну, типу, ўсё, загенацыдзіліся да канчаткова амаль, да мелкіх адзінак. Без крыніцы яны літаральна абсалютна не маглі існаваць. Так што эльфам капзда. Ну, мы, па сутнасці, яшчэ загенацыдзілі да канца эльфаў сваім дзеяннем. Вось такая штука. А астатнім пакуль большасць тое ж самае. Вітаю, дзед Максим, вітаночкі. Вітаю усіх рейдераў. Мы глядзім проста альтэрнатыўную канцоўку на Divinity Original Sin 2, якую, ну, як бы, я не паспеў учора паглядзець. Ось. І зараз будзем рашаць, што будзем рабіць да канца стрыма, таму што, па сутнасці, няма чаго. Ну, па сутнасці, Аркс хоць і ў заняпадзе, але людзі там, па сутнасці, падарожнічалі ўсё яшчэ, каб трапіць у крыпту Люцыяна, а Люцыян так і не вярнуўся. Я так разумею. Але пытанне, што з оркамі і арчыхамі. Вось, дарэчы, яно нічога абсалютна не кажа. Гэтая гульня забыла б, ну, амаль забыла б іх існаванне. Outsiders were often suspicious, but no local would speak against her.
With no new divine, Malady found herself in a predicament. She had an important problem to solve, but no ally strong enough to call upon, and so her search continued. Having performed the greatest act of necromancy in history, Ну, карацей, глобальна толькі вось гэты параграф у пачатку, што яшчары атрымалі пэўную перавагу, таму што яны ведалі, як гэты самы. Там адзін з яшчараў тыпу ведаў, як атрымліваць, ну, красці крыніцу, і вось гэта дало трошкі яшчарам перавагі. О, Арху стаў катом у асноўным. І ў пэўны момант ён вырашыў, што не будзе ператварацца з ката назад. Вось такое рашэнне Арху. The priestess Gratiana left the swamps and re-entered the world. With more undead than ever before, she founded an abbey in the Dragonspine Mountains, offering them Тут нічого не змянілася, і яна прыглядае за андедамі. Татарка Амадія. Jehan, the demon hunter, found himself at a loose end. So, he opened a museum of demonic artifacts. After it burned down, with Jehan inside, witnesses claimed that the... А вось гэтага не было па-іншаму, ён згарэў у сваім музеі. По-моему, гэтага не было ў папярэдняй канцоўкі. Джейхан згарэў у сваім жа музеі. And the elves were equals at last. Sahala shared elven knowledge of source with the world. But some elves disagreed and plotted against her. Там унутраныя канфлікты ў эльфаў трохі з'явіліся. Маці нават Сахейлы была яе суперніцай. Ось так ось. With a small band of elves, Ifan ben Mezd replanted the lost elven forests. After the first fresh shoots broke the earth, he disappeared and was never seen again. Some say Afrit, his soul wolf, walks the forests still. The Red Prince came home a hero. With Sada, he had more dragons. Soon, Prince became emperor. One who would not use his dragons for conquest. Вось, ён вырашыў не карыстацца сваімі цмокамі для захопаў, і сусвет не згарэў, усё нармальна. Чырвоны принц адекватны. And enjoyed a storied career as Rivellon's premier musician. Dark moods would at times overtake her, and she would spend long hours walking in the wilds. She always returned with a new song. And then there was you. А от у гэтай канцоўцы інфан знікае. Ну? You returned to the world a sorcerer among many. Your future was yours to decide. Did you accept your new status with humility? Only you know the truth. You and one other. But of him you are free. The God King no longer calls your name. He no longer whispers your shame. Цікаво, конечно, было бы зараз яшчэ паглядзець канцоўкі Фейна, просто таму, што не ўсім даступны яны, як бы, калі вы гуляеце, вам патрэбна пэўнага персонажа абраць, каб пабачыць гэтай канцоўкі, інакш гэта просто немагчыма, я так разумею. Але агулам, як бы, я скажу нармальна. Вось. Так, там быў параграф пра тое, што людзі, ну, усе пачалі змагацца за ўладу, але, камон. Яны бы пачалі гэта рабіць просто у канцоўкі, якая была раней, яны бы гэта зрабілі бы просто пазней. Ніякай розніцы абсалютна. Таму што Люцыан бы помер, таму што ён быў ўжо смяротным, а не боскім. Я тут падумаў, што просто тыпу розніцы ніякай. Абсалютна. Адзінае, што у адным варыянце мы адкрываем шлях для дэмонаў, а ў гэтым варыянце у сусвета ёсць магчымасць абараніцца ад усіх самастойна. Вось яна розніца. Ну і, магчыма, нейкія сайд-эфекты таго, што... Ну, адзінае, што там магло быць тое, што крыніца мае нейкі неабмежаванае карыстанне, якое магло бы разбурыць сусвет. Ось, ну, тыпу такога. У чым я не ўпэўнены. Ну, мы просто не ведаем. Так, давайте-ка паспрабуем, можа быць, канцовачку гэтую. Канцоўку Фейнаў. Ось, тут пытанне. За Фейном можам браць две канцоўкі. Мы вяртаем Бога Караля, альбо мы вяртаем толькі пачвар бездані. Мне падаецца больш пазітыўная толькі пачвары бездані, але будзе бяда. Ну, тыпу, будзе бяда канкрэтна. Ось.
А это дрэнная уже концовка. Вернуть вечных, але покинуть бога короля запечатанным за вылюмом. Мне подается, это будет прям дрэнная концовка. Есть, конечно, и горш. Это вернуть бога короля и усіх вечных, и тогда яны пожруть просто этот сюжет. A tale that began with my own ill-fated attempt to rid the world of the Godwoken. The Eternals reclaimed the world. Dwarves, elves, lizards, and humans all became slaves, ruled over by the Sworn and the Eternals. Relics of the old world remained, but in time they crumbled and fell, like the memories of the peoples who had built them. Знищення Lost to сусвету. time, like sand in the wind, Прохожусь. but not lost to Fane. Fane would never forget. This I know, because Fane is now my master. Жесть. Task? To chronicle the rise and fall of the Godwoken. This was their story. Master, I hope you approve. Як буде виглядаць? Это ж знішчэнне ўсіх. А, не, тыпу гэта яшчэ адбудзецца. І мы вось маем якраз такі з гэтым. Так, мы з'яўляемся. Melody stands tall and proud. Што яна скажа? Well, here we are again. Вітаю. You, me, Так. I've saved from get an eyeful. It isn't going to be easy cleaning up this mess you've made. Будзе не проста прыбраць за табою ўсё таго, што ты нарабіў. Магчыма, нават і I don't немагчыма. know how I could have been so wrong about you. I'm never wrong. Я не думала, што я магу бы настолькі памыляцца наконт цябе. Я ніколі не памыляюся. І прыйдзецца прыняць лёс такім, якім ён ёсць. How boring. No, thank you. Як не цікава. Не, дзякуй. You'll see, you little so-and-so. Until Гэта we яшчэ meet не again, канец. Да пабачэння. best. Табе удачы. Ну, карацей, мяне не ненавідзець. Ну, правильно, я знішчаю, па сутнасці, расы ўсе. World as we know it will soon come to an end. Хутка ўвесь свет, якога мы яго ведаем, скончыцца. І замест гэтага будзе мёртвая пустэча. Варыянт тыпу, о, ну гэта будзе ўсё будзе цудоўна. Ёсць розніца паміж тым, каб быць мёртвым і быць вечным. Death is eternal. Смерць ёсць вечнасць. Worship him into infinity as he sits on a cold grey throne amid a world your battle may have ended. Добра, ненавідзець мяне ўсе. Я не здзіўлены. Магчыма, дарэчы, у мяне быў варыянт з Фейнам таксама ў нейкім выглядзе, так што таму што мне здаецца, я памятаю яго рэакцыю на гэта, ці гэта было пра бога караля. Ну, вось зараз, карацей, у нас ёсць варыянтчык. Flaming hatchling bounces and cheeps out of sheer Варыянт, што, тыпу, ну, гэта літаральна знішчэнне. Любы варыянт пры вяртанні вечных, гэта каб здаўся яму. If I'd only known what would become of you back when I first laid eyes on you. Her eyes flick down to your mouth. She smiles coyly. Then Almira pouts. Oh, no matter. We'll always have our first kiss. Reform my... Her eyes flick down to your mouth. Almira. Oh, no matter. But a girl needs some... Тое ж самае ўсё. Дарэчы, вельмі пацешна, як усе падтрымліваюць цябе стаць боскім і цяпер хейцяць цябе. Ну, яны падтрымлівалі нас, таму што мы казалі адну штуку, а пачалі рабіць іншую. Вось яна як бы хрень такая. Не дзіўна, правильно, калі лідар такі кажа адну херню, а робіць зусім іншую. Калі ты на яго паклаў занадта шмат гэтых самых веры паклаў у аднаго чалавека, і ён потым не выконвае, што ты жадаў. Фенік зранку зладзіў срач у прамым сэнсе, перавярнуў посцілку, скінуў скуру і насраў міску з вадой. Ні халеры сабе, вітаю цярткі. Там змяя лютуе. Лоіс нам сплюе пад ногі, і карацей, вось настолькі нас ненавідзяць. I can't believe I ever liked you.
I didn't escape one demon to serve another. Я не подбегла одного демона, каб служыць яшчэ аднаму. You should wish you had. Так, ну, в прынцыпе, я не здзіўлены, што яны разлаваныя. Eyes darken, the veins in her face go grey, and a wicked smile curls her mouth. Suddenly, it's gone again. See you around. Вельмі кароткая размова. Нас вельмі ненавідзіць. Таркін, што ты думаеш? Looks like he's about to unleash a cutting remark for a moment, but he thinks better of it and offers. Усё, уся размова з Таркінам, ён не жадае проста з намі размаўляць. All of this, Quercus, all of our struggle І... to save Air. We didn't rescue your... Ой, ён нас ненавідзіць. I'm disappointed too. Come, we've lost our... Ну, усіх разлавалі. Ah, you. Ifan folds his arms and steps back from you, as if your presence is infectious. I suppose this is proof I've got really... After all that we've been through since... He fixes you with a steely gaze, eyes burnished and shining. Your thanks are as hollow as your... I intend to spend the remainder of my days seeking... It may not, but when did that ever stop me? Ifan pauses. Ну, карацей, так. Абсолютно усіх разлавалі. Абсолютно усіх. Усе варыянты. Просто горш толькі бога караля можна выклікаць назад. I await but your word, master. As I was called to be, I am yours to command. My will is of no consequence. I am at the ready. І нават яна вельмі стрыманая. You look out to the endless beyond. The sun's light, and with a start, you realize... Давайте. Канцовачка. And what a view. А, у гэтай канцоўцы няма нічога больш, толькі пра нас. Усё, усе астатнія няма лёсу. Eternal indeed. You were the key to it all. You set right the original wrong. And the seven were punished for their transgression. Ну, у пэўным сэнсе мы зрабілі так, каб не людзі паміж сабой не змагаліся. Мы навялі парадак. Прыгажуй жа, абсалютна мёртвы сусвет. Усё, гэта ўся канцоўка. Усё вельмі дрэнна. Мы лідар усяго гэтага, затое навялі парадак, ніхто ні з кім не змагаецца. Усё ціха. Дарэчы, цікава, таму што, па ідэі, вечныя паміж сабою маглі бы змагацца. Ну, тыпу, што бы змяні... Ну, тыпу, я бы чакаў, што ў вечных таксама ёсць меркаванне. Што яны не абсалютна інертная хрэнь нейкая. Ты бачыла іншую канцоўку? Вось зараз мы выклікаем бога караля. Вось, таму што зараз мы абралі, мы будзем лідарам вечных, і мы знішчым увесь сусвет. Чистенько, так, ідеальна просто, прям камяні на камяні няма. Затое, як там фраза была, мы выправілі арыгінальную памылку гэтага сусвета. Гэта быў такім сусвет, мы вярнулі яго ў той стан, якім ён быў. Мы выправілі памылку таго, што супраць караля, бога караля, паўсталі 7 багоў. Вось, мы выправілі гэтую несправядлівасць, скажам так. Мы адмянілі гэтае паўстанне. І тады не пачаліся, калі не пачаліся яшчэ раз, не было нічога. Былі толькі вечныя і сусвет, і ўсё. Час вярнуцца богу каралю. And so it ended. A tale that began with my own ill-fated attempt to rid the world of the Godwoken. The Eternals returned to the world. О, вось яны вечныя вярнуліся. The God King Fane was redeemed. He returned to his studies. Dwarves, elves, lizards, and humans all became slaves, ruled over by the Sworn and the Eternals. The God King had defeated the Seven and returned from the void. Relics of the old world remained, but in time they crumbled and fell, like the memories of the peoples who had built them. Lost to time, like sand in the wind. Ну, адрозніваецца толькі тым, што на... Lost to Fane.
Тільки тим, що Бог-король на версію всього этого. This I know, because Fane is now my master. My task? To chronicle the rise and fall of the Godwoken. This was their story. Master, I hope you approve. О! Тут навіть відрізняється трошки. Гэта адзіна, у якой адрозніваецца крыху вось гэта лакацыя, дождж ідзе. Ну мы не святы. То бок, чаму, да рэчы? У нас няма святла, па ідэі мы Divinity атрымалі сабе. Мы святы. Malady stands tall and proud, sunlight sparkling on. Well, here we are again. Get an eyeful. It isn't going to be easy cleaning up this. I То don't ж know how саме. I could have been so wrong about you. I'm now bored. You'll see, you little until we meet again. Тое ж самае, абсалютна пакуль што той же самы дыялог. Там одна рэпліка толькі была, я выпадкова... Як ты смееш мне ў вочы глядзець, раб? За ўсё тое, што зараз ты пакланяешься Богу-каралю. Хутка ўвесь сусед будзе знішчаны. Ну, тут тое ж самае. Гэта Богу-каралю дасталося Divinity ў выніку. To sit on a cold grey throne. Your battle may have ended. Адзінае вось гэтаму... Адзінае, што у Фенікса заўсёды адно і тое ж, неважна, што адбываецца навокал. After all I had to do to free myself of the God King, you just gave in to him? You've ruined everything. Добра. Гэта варыянт, у якім нас ненавідзяць яшчэ больш. Таму што нас хаця бы сукуп тады Альміра плюс-мінус ставілася да нас нейтральна, а тут яна нас ненавідзіць. I didn't escape one demon. As she turns suddenly. See you around. Sabile's scowl is now a sneer. She points the needle at you as you approach, even knowing the trap. Sabile's scowl is now a sneer. You know what you've done. Карацей, калі гуляць не за Фейна, у гэтай канцоўцы ён будзе вельмі засмучаны, што атрымалася, як атрымалася. Типа ён проста хацеў вярнуць свой народ, атрымалася, а раптам усё не так сонечна. Ну, так. Так. Ну, зараз ён, дарэчы, Таркін хаця бы размаўляе больш, хаця тлумачыць, што гэта прыгавор, смертны прыгавор для яго. I am nobody's tool. You never really know. This world is one of your making, and it'll be yours to suffer. Ось ён кажа, што ён збяжыць у іншы сусвет. All of this, Quercus, all of our struggle. We didn't rescue your barren land from the great Acol. I know, Quercus. Come, we've lost. Дзіўна, што канцоўка з Фейнам ва ўладзе такая кароткая, яна ні халера амаль не тлумачыць. I suppose the ascension after all that we've been through. He fixes you with a steely gaze, eyes burnished. Please, my allegiance and I will never. Ifan pauses. Ну, яны ўсе адмаўляюцца служыць Богу-каралю, так што тут як бы адсутнічае такі варыянт. Перкусе ему горла, Кверкус. Ну вось, зноў жа, усе вельмі стрыманыя, альбо ненавідзяць нас проста адкрыта. Глядзім канец, прям канец. What of you, Fane the Eternal, indeed? You were the key to it all. You brought the Eternals back to the world and saw the God King enslave the thieves. You set right the original wrong. And the seven were punished for their transgression. Are you proud of all you achieved?
Or are you ashamed of your sins? Можа быць, для поўнай карекцыі паглядзім яшчэ... ну, варыянта ўзнясення Люцана, дарэчы, няма ў мяне як такой, ёсць толькі ўзнясенне мяне, як Дівайна. Я мог бы, в прынцыпе, проста Люцана пакінуць, як ёсць. Але, ну, калі я пакідаю Люцана, то я ўжо, в прынцыпе, бачыў гэтую канцоўку, таму што яна робіць не тое, што я жадаю, за бага, магчыма, альбо проста так неяк дзіўна пабудавана. Вось. Па сутнасці, нават калі я перамог Люцана, я магу зрабіць Люцана святым усё роўна, хаця я не жадаю гэтага рабіць. Ну, вось, дзіўная, як бы, сітуацыя. Вось, давайте паглядзім апошнюю канцоўку. У любой сітуацыі Люцан ідзе нахер. Вось, справа ў тым, што калі абраць варыянт, які бы мне больш за ўсё хацелася, там улічваецца, што я зрабіў Люцана святым. Ну, тыпу, святым у сэнсе, што па сутнасці я выканаў яго план, і Люцан застаецца галоўным у народаў, і гэта ніяк не адрозніваецца, проста расцягвае ў часе той момант, калі ўсе пазбавяцца гэтага самага. Ну, калі трапіць крыніца у... ну, не крыніца, карці, трохі іншы баланс. Адзінае, што людзі больш... людзей легчэй прабаціць дэманам пазней. Вось такая штука. Як бы канцоўкі глобальна... канцоўка, у якой раздаць усім крыніцу і не раздаваць крыніцу ўвогуле, адрозніваецца толькі тым, што, па-першае, у часе расцягнецца момант кіравання Люцана, што ідзе ён нахер увогуле. Вось, не падабаецца мне гэты мудак. Вось. І другое, гэта тое, што сусвет застаецца неабароненым ад дэманаў. Так што, ў прынцыпе, другая канцоўка, магчыма, нават лепей за ўсіх. Самая пазітыўная. Добра, давайте паспрабуем быць богабуджаным. Можа быць, мне пакажуць, што насамрэч быць тыранам вельмі файна. Будзьце тыранамі, карацей. Гэта зашибісь. Паглядзім зараз яе. So it ended. A tale that began with my own ill-fated attempt to rid the world of the Godwoken. A new divine rose, a true heir to the Seven, more powerful than ever, and united Rivellon in its battle against the Void. All across the realm he was loved, worshipped and adored. Humans, lizards, elves and dwarves all rallied to his banner. The Great Allegiance stood once more, but the war continued. From the depths of the void, the God King still sought to return. As for me, my last hope of ever being freed of the God King's terrible tyranny faded when the Godwoken claimed divinity. An eternity of pain and suffering is mine. I cling now to the dream that one day the veil will be sealed, that one day I can be freed, that one day a new Godwoken will rise. Ну, карацей, ну такое. Просто зараз мы богабуджаны. Там была яшчэ канцоўка на ўзровень раней, тыпу, калі сказаць, што ты адмаўляешся ад боскасці наогул. Ну так. Варыянт быў. Sunlight sparkling off her mask. From here she looks... Well, here we are again. You get an eyeful, Your Holiness. She turns to you, arms crossed. Look at you. Magnificent. Гэта тое, што ей было патрэбна, каб мы мелі сілу Бога. Мне цікава, што для навошта ёй. Мне здаецца, як быццам гэтая канцоўка пакідае свет у статусе кво, толькі боскі мяняецца. Ну, як бы пачвары бездані стрыманыя, сусвет як бы становіцца у, скажем так, спакойны варыянт, то бок, ну, па сутнасці, мы вяртаем сусвет у статус-кво, і, ну, ты маеш рацыю, агульна нічога не змяняецца. Адзінае, што план Люцана перастае працаваць. То бок, план Люцана ў дзеянні, для якога ён загенацыдзіў да халеры народу, ён як бы проста адмяняецца, і ў выніку гэты генацыд быў ні для чаго. Вось і ўсё. Вось адзіная розніца. Actually, except for once. She fingers the mask, covering her face. For a moment, it seems as though we've come a long way together. I did my best by you all the way. I sacrificed much. But soon, I'd like to have a little chat about something you can do for me. Добра, яна жадае, каб мы штось зрабілі. Мне цікава, што. Ага, і гэта можа пачакаць. Блін. Халера. Да яна ні халера не скажа.
treat myself to some mead, a Loverall 300. And when the time comes, you're holy. Добре. Є великі плани потім. Well, well. Look what the... He smiles at you fondly as he takes you by... You've done us proud. You saved the world, didn't you? We all knew only one of us could walk away with... I'm glad it was you. Home, if you don't... After all, I've dragons to raise. There, I do so long to see... To sit all day in perfumed shade, and, but above all, I long to be with Sadha. Oh, but remember how when we first met, not something one forgets. And now, if you'll recall, as per your own testament, still, I'm nothing if not a tolerant. What's that? Він пропонує стати нашим рабом. Ну, знову, так. Він питає Бога стати його рабом. Only the best for the Red Prince. Surely Для you Червоного feel принца by now. тільки саме ліпше. Окей. Ну, я не зрозумів, може він жартував на контрабство. Магафін. Я кажу, потім, коли я поглядів, була адмінена частка Divinity Fallen Heroes, і яна повинна була стати головним злочинцем, і, по сутності, гэтай гісторія повинна була раскрыта быць у наступнай частцы, як бы. Просто гэтую частку адмянілі. Так, тут нічого не міняється. I've never been fond of what the Divine stands for, but I must say, it's rather exciting to say I've been up. Ну, усе карцей нам сраку вилізують, ось уся розниця. A nice cottage someplace quiet from the house. But a girl needs some fun. Reform my ways. Her eyes flick down to your mouth. Almira... Oh, no matter. Oh my, you! Look who it is! She curtsies low and looks up at you with a... So, what's your first order of business? End world hunger? Instigate world peace? Send all spiders back to hell where they belong? Не подобаються її варіанти. Ну, які то є наступні плани? Спиніть мировий голод, як это, зрабіць мир ва ўсім сусвеце, адправіць павукоў у пекла, дзе яны не павінны быць. Well, yeah. I'm not the next god. Someone made that abundantly clear. She winks and... So? Come on, don't keep me in suspense. What are you gonna do with your almighty power? Big job. I'd offer to help, but I've got some business of my own to attend to. Get loot, play loot. So, Chief, I guess this is it, right? Her face... You know, I won't forget you either. Not ever. It's not every day you fall in love with a... You'll ace it. I'm sure. As she turns from you, the whites of her eyes darken. Suddenly, it's gone again. See you around. Добре. Демонічний момент у Лоїс не зникає нікуди. Знову ж, я так розумію, зачин для початок типу нової частки, якої так і не здарилося. Ну і добре, що адмінили. Той, хто стане злиднім, ніколи б не вернув нам душі після того, як уся паті стала мовкливими, а її план на той паті не оправдалися. Так. Є плани, і яна там просто, яна у певний момент, ну, то бок, скажімо так, ідея історії була у тим, що яна спочатку, яна не одразу здраджує. Типу, гэта не ось зараз адбываецца, а праз пэўны час. Яна стварае святы орден, ну, яна уваходзіць у святы орден, штосьці там робіць доўгі час, і потым яна, типу, выходзіць з яго, і на яе паляванне за ёй адпраўляецца Іфан і Лоіс, па-мойму, калі я памятаю правільна, і ўсё. Потым, пасля гэтай, ну, запланаванай часткі, па ідэі, павінна здарыцца гульня, якую я так і не знайшоў. У мяне адчуванне, што гэты таймлайн, які напісаны на вікі, згенераваны шишкай поўнасцю, таму што ён мае нейкія факты дзіўныя і пра штуку, пра якую я так і не знайшоў, што гэта такое. Ну, тыпу, таймлайн, Divinity Wiki, так? Мне падаецца, яна нейкая рэальна згенераваная, таму што калі ўзяць там нейкія штукі пра, вось, ну, мы ў папярэдні раз яшчэ разбіраліся з геноцидам эльфаў. Яна дае факты, якіх не было ў гульні, яны быццам бы з галавы ўзятыя абсалютна, таму што гэтага ў гульні проста няма. Тыпу, чырвоны прынц даў ідэю таго, каб знішчыць усіх эльфаў. Па ёй, ну, калі ёй верыць. І вось ёсць нейкая, узгадваецца, Divinity 2 The Dragon Knight Saga. Гэта наступная гульня, тыпу, праз 100 гадоў, умоўна. Ну, не праз 100, там, праз 70 гадоў пасля падзей гэтай часткі. Вось, я нешта не знайшоў пра Divinity з Dragon Knight Saga, я пашукаў, але я шукаў недоўга, можа я дрэнна шукаў.
Вось, гэта наступная тыпу частка храналагічна. Вось, просто што я інфармацыі пра яе не знайшоў. Я знайшоў толькі Divinity 2. Вось, і вось тут мне блытаніна нейкая атрымліваецца. Гэта альбо пашырэнне нейкае, альбо што, не зразумеў. Таму што ў Steam не набыць такой, як асобную частку. Альбо, можа, гэта нейкі комікс, кніга, не ведаю. That is the question, isn't it? No, Ну, нічым не адрозніваецца глобальна. Tarquin's smirk. I didn't come all this way to show deference. Some friendly advice. All who rise are capable of falling. Вось, а частку адмянілі ў асноўным, таму што студыя была занадта занятая Baldur's Gate 3 і хацела больш людзей на Baldur's Gate 3, таму што ім людзей не хапала, і ўсё. І фан павінны добра захавацца для такой прыгоды. Ну, тыпу, так, але яна павінна адбывацца праз, калі верыць Вікі, якая ў мяне выклікае сумневы, гэта падзеі праз 2 гады. Тыпу, 2 гады праходзіць, і потым пачынаецца Мелоді здраджвае Святому Ордэну, і Ифан і Лойс адпраўляюцца на паляванне за ім. За ёй. Але кажу, мне ёсць адчуванне, што гэтая штука згенеравана шыі просто увесь таймлайн, таму што там ёсць факты, якіх нідзе я не магу пабачыць, акрамя у гэтай Вікі. Яны з галавы ўзятыя просто, яны прыдуманыя быццам бы. Ну просто рэальна вось гэты факт той, што чырвоны прынц прыйшоў да Александра з ідэяй таго, што трэба знішчыць эльфаў. Вось, і ён такі, ну цудоўна. Чырвоны прынц напісана. То бок гэта не гэта самае Eternal. Вось гэта. Я нават магу знайсці, дзе гэта хрень. Ну да ладно, это там потым можа падразбірацца яшчэ ў лоры. Ёсць нейкі Divinity 2 Developer's Cut. Так, але мяне цікавіць Divinity 2 The Dragon Knight Saga. Гэта просто Divinity 2 адбываецца калі верыць зноў уже Вікі, таму што Вікі хлусіць. Так, вось Divine Divinity, так, Dragon Commander. Дзе ён тут? Дзе я бачыў? Beyond Divinity. А што, гэта... Няўжо гэта яно і ёсць? Ну, карацей, вось адзінае, што адбываецца, вось гэта Divinity The Dragon Knight Saga. Можа быць, гэта Divinity 2. Можа быць, яно. Я не ведаю. Я не разбіраюся. Прынц, ну, тыпу, Вікі кажа, што прынц. Просто гэта настолькі не спалучаецца з маім праходжаннем, гэта ні разу не ўзгадвалася. Ні разу просто. Абсалютна. Абсурдная, карацей, хрень, якая не спалучаецца ні з чым. Это полное выданне ролевой гульні ад бельгійскай студыі Larian Studios. Яно ўключае ў сябе абноўленую выпраўленую арыгінальную гульню Divinity 2 Ego Draconis, Dawn Flames of Vengeance, таксама маштабнае паляпшэнне графікі, балансу і працы рухавічка. Я кажу, называецца Divinity 2 The Dragon Knight Saga. І вось гуглёшка гэтага мне на тое ж самае выдае пра Ego Draconis, пра Flames of Vengeance, але што за Dragon Knight Saga, я не ведаю. Ну, тыпу, нейкі ремайстер, ну, вось, тыпу, я заблытаны. Я не разумею канкрэтна, што павінна выглядаць, але гэта падзеі ўжо пасля Люцана. То бок Люцан павінен быў, як у любой канцоўцы гэтай гульні, Люцан павінен памерці са старасці, альбо, ну, просто памерці са старасці. Неважна, якая канцоўка, ён памрэ старым. Вось і ўсё. You're honestly, Quercus. A huge the cat. Quercus! That is the I come the cat. Тое ж самае, карацей. Абсалютна гэтая канцоўка адрозніваецца толькі тым, што усе кідаюць адну фразу наконт таго, якія мы малайчынкі. So, you're it. I truly hope you'll do better than Lucian. Ну, вось у Ифана адрозніца. Ён вельмі спадзяецца на тое, што мы будзем лепей за Люцана. Вось яго надзея. Але ён гэтай выбары яму падабаецца. You'll need to do even better than that. But if anyone can, if I can give one, remember that you serve the people. Нагадвае, што гэта ты служыш людзям, але не наадварот. I need to fix what my I'm going to return to the forests where I grew. І вось напісвае, што ён збіраецца з лесамі рабіць, ну, цудоўна. Это, в прынцыпе, то, што ён у канцоўках ва ўсіх рабіў амаль. Эго Драконіс якраз пра драконавага вершніка, таму можа на Вікі проста назва всрата. Ну, вось, можа быць. Гэта як Hellgate London. Я калісьці чытаў пра версіі гульні, там іх 4 розных версіі, яны даволі моцна паміж сабой адрозніваюцца, але ва ўсіх адна і тая ж назва. Сур'ёзна?
Hellgate Лондон може бути розним? Maybe we'll. He pauses. Цікаво. Тому що, ну, я завжди думав, що Hellgate Лондон виключно один існує. Almost as much pleasure to speak to you. Я веду, што яе перарабляли некалькі разоў, тыпу Hellgate Лондон шмат зменаў у курсе сваім атрымала, і таму яна трошкі такая тыпу сырая ў выніку ўсё роўна адчуваецца. Ну, яна вельмі сырая гульня, хоць і неблагая. Так, ну, як неблагая ў ніжняй планцы, тыпу для той хрэні, ну, яна як бы не... Я не раіў бы Hellgate Лондон, але гэта цікавы эксперымент. Цікавая эксперыментальная гульня, можна сказаць. Ну, там ёсць арыгінал, ёсць нейкі патч фінальны з вялікімі зменамі, потым перавыданне нейкіх карэйцаў і яшчэ нейкая версія. А ё-маё, сур'ёзна? Я проста гуляў, калі яна толькі выйшла, вось прямо, ну, арыгінал. I will always be an ally to those that carry swords, to those whose I am at the ready. You look out to the end and with a start. Добра, глядзім канцоўку з намі як святым. War raged on. Вайна працягвалася. Цудоўна. Arx remained the center of power as the races united behind the Divine. But the Voidwoken attacks continued as they did elsewhere. Ну, такая сабе канцоўка. Пачвары бездані ўсё яшчэ перашкаджалі. Мы іх не адштурхнулі. Гэта літаральна засталося тое ж самае перад тым, як мы сталі The святым. ancient empire of lizards became one of the pillars of the new Divine Alliance. The houses of war and of shadows were particularly useful in the fight against the God King. The empire used the war to expand its territory. Імперія распаўсюдзілася нават мацней. Гэта самая горшая канцоўка ў сэнсе захопу нейкай улады. Карацей, хрэненькая. Хрэння, не канцоўка, не падабаецца. Ну, ёсць горш, тыпу вечных вярнуць у любым выглядзе, але... О! Окей. Це трошки інше. Тільки я не зовсім зрозумів, що змінилося. The elves reluctantly rejoined the Divine Alliance. Their place in the war on the Void would entirely depend on the integrity of the new Divine. Ельфи там ледь-ледь десь тримаються, але долучилися до Хаурусу знову. The island of Fort Joy remained a sorcerer's paradise, a place of exile for those whose sorcery threatened to bring in the void. І за людьми з криницею все ще полюють. Лухта. Карацей, гэта літаральна мы пакінулі са свету ў тым жа стане, які быў, і ўсё дрэнна. Гэта самае пакуль што неўдалае, акрамя поўнага знішчэння свету. Ну так, гэта літаральна захаваць стан гульні, як мы яе нават пачалі. Я вось гэта не разумею. Black Pits запалала, яна ва ўсіх канцоўках палае, і я не разумею, гэта я там штосьці зрабіў, ты падпаліў, што все не ўдала. Дрыфт тут поўнасцю знішчаны. Ну такое. Although only open water remained, by instinct ships would steer clear. None of the captains could articulate why. Arx battled on. Young Han grew Мне гэта самае не падабаецца гэта канцоўка. But even he could not win the war. Almira and Mihaili settled in an abandoned homestead. The locals liked and respected Almira. She never wanted for help, and deals always fell to her favor. Outsiders were often suspicious, but no local would speak against her. With a new divine at the helm, Malady had a powerful ally, but she was in no hurry to call in her favor. Я не спешалася трымаць, ну... Ёй ад нас нешта было патрэбна, але яна ўсё не пытала, што ёй патрэбна. Глядзіце, мы зараз па сутнасці даглядаем канцоўкі. Ну, і гэта па сутнасці апошнюю, якую я хацеў паглядзець. Там можа быць канцоўку, дзе мы святым у выніку не становімся.
Але я б уже скончыў, таму што час. О, што за арку? Served the new divine with honor, wisdom, and an at times unnerving feline elegance. Окей, нічого такого, просто нашим хаврусником був. The undead priestess Gratiana remained in her sanctuary, happy to wait for the war to pass. She was troubled only by the silence of her goddess. Jehan the demon hunter never stopped hunting for demons. Джейхан просто не открыл музей с демоничными артефактами, а просто протягивал бы на их поливать. Her powers of sight proved useful in the ongoing war against the Void, but she could never be sure that the new divine trusted her. Tova, her mother, was Sahela's most trusted warrior. Калі будзе кожны дзень рулетка летаць, гульні будуць таксама штодзённа? Не, мы зараз пад час рулеткі не выкідваем гульню ўвогуле. То бок, гэта будзе толькі ў тыдзень, калі ў нас будзе топ-1. Ну, то бок, калі толькі топ-1 абіраецца, тады выкідваецца. І у нас будзе такі тыдзень, я зараз усё гэта распавяду, калі канцоўка гэтая скончыцца, таму што пакуль выглядае збольшага тое ж самае, вось гэта новае. Soon, the prince became the emperor. Faced with dragons, the Void did not gain the upper hand in the empire. Цмокі абаранілі імперію, па сутнасці, ад бездані. And enjoyed a storied career as the divine's premier musician. Dark moods would still overtake her, and she would spend long hours walking in the wilds. She always returned with a new song. And then there was you. You, Fane, the eternal divine. До речі, ну Фейн же не помре ніколи. What kind of divine were you as the world battled on? Што цікава, я толькі зараз дадумаўся, што святы Фейн — гэта неуміручая хрень абсалютна. Абсолютно неумиручая. Only you know the truth. Only you know if you atone for your sins. Окей. Добра, ну такая сабе канцоўка. Нічога не змяняецца. Форт Джо ўсё яшчэ працуе, магаў крыніцы ўсё яшчэ генацыдзяць, слепых манахаў ўсё яшчэ робяць, канвеер смерці працягваецца. Ачмурэнна. Затое ўсе аб'яднаныя пад крылом святога. Ачмурэнна, карацей, нахрен гэта канцоўку. Вось. Давайте так. Хутка арганізацыйна. Заўтра у нас роллер-коустер Тайкун, калі ўсё будзе тэхнічна нармальна, таму што ёсць яшчэ пытанне, я не ўсё праверыў. Падаецца нармальна, я просто не паспеў праверыць захоп на сёння, таму сёння у нас не гэты самы, не роллер-коустер Тайкун. Вось, былі трошкі тэхнічныя праблемкі, таму што там некалькі версій гульні, рэмайстараў, і ёсць open-версія, для якой патрэбна набываць арыгінальныя часткі, карацей, там свае прыкалдэсы. Вось. Карацей, я пакуль не ва ўсім гэтым разабраўся, але, падаецца, у мяне ёсць пэўная версія, і, падаецца, яна тая, якая патрэбна. Гэта мы будзем заўтра. У пятніцу у нас будзе топ-1, як мы пакідаем чацвер-пятніцу, як яны звычайна працуюць. Адзінае, на наступным тыдні мы будзем круціць рулетку амаль увесь тыдзень, акрамя, зразумела, пятніцы. Вось, то бок увесь тыдзень мы будзем круціць рулетку. Вылеты будуць адбывацца толькі, калі мы будзем абіраць топ-1. То бок гэта адбудзецца заўтра. Будзе вылет адной гульні, на наступным тыдні вылет яшчэ адной гульні, і праз тыдзень, то бок далей яшчэ, будзе цэлы тыдзень топ-1. Цэлы тыдзень мы будзем абіраць, якая гульня будзе топ-1, і штосьці будзе вылетаць таксама. І мы пройдземся, у нас верх, прям будзе пяцёрка верхняя, у нас вылеціць за тыдзень у выніку. Вось такое. Яна не фіксуецца, яна будзе кожны дзень абірацца наступная гульня, таму будзе за што пазмагацца цэлы тыдзень.
І пасля 2 тыдняў гэтага ўсяго, яно цалкам 1 тыдзень аднаго, 1 тыдзень другога, будзе у нас кантрол. Але дзесьці там я зладжу нейкі перапынак, таму што я планую адправіцца трошкі ў падарожжа, і мяне некалькі дзён не будзе. І гэта можа быць у буднія дні, і калі гэта будзе ў буднія дні, то, зразумела, я не змагу стрыміць, таму што у меня з сабой нічога не будзе. Вось, так што, вось так, вы пэўны момант можете застацца без мяне на некалькі дзён. Не ведаю пакуль дзе і як, мы там да канца яшчэ гэта не распланавалі ўсё. Вось, а на гэтым у мяне ўсё. Я буду зараз вас перадаваць далей. Я гляджу, хто у нас чым займаецца. Так, на Твічы хто у нас ёсць? На Твічы бачу толькі радыёголас, таму мы ідзем да радыёголас. Вам я жадаю добрага дня. Мы заўтра побачымся на Roller Coaster Tycoon, і мы, па сутнасці, з Divinity Original Sin 2 мы нават канцоўкі амаль усе паглядзелі, акрамя адной. Так што на гэта мы будзем скончваць. І так, пераходзім на наступнай гульні. Так, дзе там кнопка гэтая? Я жадаю вам добрага дня, добра вам папрацаваць, добра вам паадпачываць. Хто што можа. Вось, і ў мяне ўсё. Да пабачэння.